Добрый дзень, вітаю ўсіх, вітаю. Працягваем далей Clair Obscur Expedition 33 і я пераправяраю гук яшчэ. Гук нармальна, мне падаецца, нічога тут учора не змянілася, спадзяюся. Што сёння робім? У нас мы літаральна учора спыніліся на моманце. Мы ў вёсцы Гестралу, для тых, хто не ведае, гэта маленькія такія драўляныя чалавечкі, якія трошкі прыдуркаватыя яны такія. Ну яны ідыёты, яны літаральна просто маленькія, яны міньёны, яны яшчэ размаўляюць як міньёны з гэтага сама Despicable Me мультика. Вось. Яны трошкі прыдуркаватыя, яны але жывуць у сваёй вёсцы і ў прынцыпе квітнеюць, можна сказаць. Не гледзячы на ўсё навокал, на небяспеку, але ім трошкі шанцуе, яны могуць калі яны паміраюць, яны могуць вярнуць сябе назад да жыцця, яны па тыпу уходзяць у гібернацыю пасля смерці. Іх могуць ажывіць ужо у іх свяшчэннай рацэ, я не ведаю, што за яна. Вось. Мы зараз у вёсцы іх будзем бегаць, я буду расказваць пра тое, што мы даведаліся пакуль. Да што ж у мяне чапляецца ўсё? Штосьці, блін, не ўсё дроты навокал. Ёсць. Мы ў вёсцы гэтых гестралаў, яны даволі дзіўныя самі па сабе. Па-першае, яны драўляныя, зверху ў іх па тыпу пензлік. Прыкалдэсныя карці, хлопцы. Вось, і яны вельмі любяць пазмагацца. Адзінае іх самае асноўнае, скажем так, прыкалдэс, яны любяць змагацца. Так, я зараз сабе музычку трохі грамчэй зраблю для сябе. Вёску мы агледзелі толькі часткова, нам бы агледзець яшчэ больш, тут шмат іх. Вітаю, Тэнчык. Так, гэты хлопец забіраецца на арэну. У нас дамова. Нам патрэбна здабыць транспарт нейкі, які перавязе нас праз мора. Далей да мастачкі. А мастачка у нас нават я не бачу, дзе яна. Не бачу. Я яе звычайна амаль адусюль бачна, яна вельмі далёка знаходзіцца, сядзіць на сваім троне. Вітаю, Рэгана. Вось, і мы адпраўляемся туды за ёй. Гэта наш галоўны квест, дабрацца да мастачкі. Сэнс кожнай экспедыцыі якраз такі ў гэтым. Вось, але без транспарта мы гэтага не зробім. Нам абяцалі транспарт. Нам сказалі, хто можа нам даць транспарт. У нас ёсць лепей, у нас няма транспарту, у нас ёсць ідэя, у каго паспытаць транспарт. Вось, але каб да яго нават трампіць, да персанажа, які можа даць нам, падказаць нам нешта зрабіць з транспартам, да СК, нам патрэбна выйграць турнір, перамагчы ў ім. Ці засталіся сатапатапы. Сапапататы. Вось, сапапататы, вось. Яны, я думаю, засталіся. Сапапататы гэта іх як баявыя големы, калі так ужо казаць. То бок гэтыя самыя мясцовыя вось гэтыя гестралы, яны могуць залазіць у здаравенныя такія як машыны, можна сказаць, яны сабе робяць. І змагаюцца ў іх, яны так бароняць сваю вёску. Яму вельмі падабаецца глядзець на глебу пад нагамі. Так. Гэтая частка у нас, мне падаецца, вёскі нават не адзначана нічым, так? Нам сказана, ідзіце на арэну, арэна ў левы бок, там базары яшчэ ёсць, але тут ёсць яшчэ два месцы, якія халера яго ведае, што за яны. Як тут у вас справы? Вельмі. Філосаф, мясцовы філосаф, віншую. Ён нават кнігі робіць, піша. Гэта сцвярджае, што сусед яго не сапраўдны філосаф, а ён сапраўдны філосаф. Ён прапануе прадаць свае кнігі. Ну, добра. Зараз трэцяга яшчэ філосафа знойдзем. Трэці філосаф павінен быць найлепшым. Так. Тут тэатр ёсць.
Так, нічого особисто цікавого, але ось у їх є театр. Нічого собі. Угу, він може продати нам речі. Що? Ага, знайти зниклого... Блін. Добре, я не можу увогуле поглядіти, що у його там є. А театр тут можна ніякого споудільничати, ні? Ён мяне пригласіў на гэта самае, на як яно, на батл. Танцавальны батл, вы паглядзіце, што робіць. Окей. Окей, няхай працягвае. Я так разумею, тэатра сёння не будзе, так? Можна наверх залезть. Давайте-ка. Во, адсюль можна мастачку можна побачыць. А, яны па тыпу як у даліне нейкай. Пачакайце-ка. Они хаваюцца там? Ладно. Я зараз зразумеў, што ў гэтых скрынях сядзяць естралы, насамрэч. Хутчэй за ўсё ў гібернацыі. А мастачкі не бачна, тут рэальна ўсё у нейкіх кавалках і закрыта даліна ў асноўным. Але тэхнічна, калі я разумею правільна, вось гэтыя кавалкі, бачыце, ў нябёсах, яны заўсёды накіраваны на мастачку, то бок яны па тыпу разыходзяцца над мастачкай. Так што яна, па ідэі, павінна быць там, проста за аблокамі. Проста зараз я не бачу. А вы тут что? Это увогуле сеанс прадбачання па руцэ чытае. Окей. Ладно. Добра, невыносны смурод наперадзе. Те, аб кім мы гаворым, паўны сквапнасці. Што так увогуле? Ты не жадаеш туды ісці. Чаму? Нейкі стары дзядзька будуе там казино. Ага, змагацца там нельга. Гульні гэта крута, але не змагацца, гэта ж поўная лухта. Добра. Добра. Казино робяць? Добра. Давайте паглядзім. Ага, літаральна вы паглядзіце на гэта. Там у канцы казино адбудаванае. Ён жадае пабудаваць шмат казино і паўсюль будзе джаз. Вось такое прадбачанне ў яго. Я так разумею, ну мне ж сюды зараз дакладна не патрэбна. Правильно, навошта мне сюды? Музычка яшчэ такая. Вось гэтыя скрыні, я так разумею, там унутры рэгістралы у гібернацыі. Бачыце зверху гэтыя пензыкі. А штуку гэтую я разбіць не магу? Ладно. І унутры засці... А, не, магу, пачакаць-ка. Жадаю ли я пагэмбліць? Насамрэч не вельмі.
Ну, блин, давайте поглядим, что он пропонует. Давайте поглядим. Вітаю, Sleeping Dragon. Вітанки, нарешті сьогодні добре працює аплікація Твіча. Гляджу черговий стрім Clair Obscur і хоч визначився не гуляць, неяк падчас апошніх стрымоў гэтая сумесь французскай эстэтыкі і стылістыкі японскіх гульняў пачынае ўсё больш спакушаць як-небудзь пагуляць у яе. Я скажу, ну, маё меркаванне такое, калі яна не зацікавіла просто хаця бы вось пачаткам, калі паглядзець першы стрым, на жаль, у мяне там была праблема, у мяне трошкі прытармажвала запіс, але гэта, ну, там, выправіў я ўжо гэтую праблему. Калі гэта не зачапіла і не цікавіць сусвет, то, я думаю, могуць быць праблемы з гульнёй тады. Вось, таму што я зацікаўлены, мне падабаецца візуальна, ну, яна візуальна, насамрэч, месцамі даволі стандартная, але як яны робяць і працуюць са святлом і лакацыямі, это выглядае добра для мяне, так? Мне падабаецца музыка, мне падабаецца сусвет, мне вельмі цікавіць сусвет. Я люблю таямніцы, і гульня паўна гэтага, па тыпу, ні халеры не зразумела. Мы даследуем кантынент, усё новае і свежа выглядае, свежо даволі выглядае. Таму я зацікаўлены, плюс сюжэт такі адначасова, музыка такая просто агнішча, так? Мы маем сюжэт, у якім поўны дэпрэсняк, пры гэтым сусвет, які ў прынцыпе не калпаціцца пра нас увогуле, ён як бы існуе без нас. Вось, і вось гэта нейкая такая даволі дзіўная камбінацыя, яна, ну, прыемна, не ведаю, мне падаецца. Так, ён кажа пра гэмблінг і прапануе нам задачку. Скажам, кожны раз, калі я наношу удар, у меня есть 50% верагоднасць нанесці на 100% больш пашкоджанняў. Якія мае верагоднасць нанесці больш... Якія мае шансы нанесці больш пашкоджання у доўгую? Ну, 50% застаецца. Тыя ж самыя шансы, у гэтым і сэнс як бы шанса. Ён кажа, што гэта неправільны адказ, у сэнсе. Калі кожны раз, калі атакуеш, верагоднасць нанесці павялічанае пашкоджанне 50%, то шансы і застаюцца 50%. Ну, просто калі б ён пытаў, колькі пашкоджанняў у сярэднім ён будзе наносіць, па тыпу, ён не на 100 будзе наносіць пашкоджанняў, ён будзе менш. Але шансы... Мне без розніцы. Правільны адказ, мне без розніцы. Окей. Добра, я атрымаў новы піктас. Кожны удар, вось якраз такі, мне падаецца, ён і робіць. Кожны удар мае верагоднасць нешта. Давайте паглядзім. Што там? Метка лячэння. Так, рулетка. Кожны удар мае верагоднасць нанесці 50%, нанесці альбо 50%, альбо 200% яго пашкоджання. Пагэмблем і павесім гэта на нашу Маэль. Ну, просто тэарэтычна Маэль можа вельмі ачмурэнныя просто пашкоджанні выдаваць. Яна і так мае падвышэнне ў 200%, так? У яе ёсць даволі высокі крыт. 50 на 50, так, атрымліваецца. У сярэднім, насамрэч, гэта будзе... Я ж не выйгрываю ні халеры, калі падумаць. Я альбо рэжу пашкоджанне удвая, альбо павялічу іх удвая. І, напрыклад, калі я наношу... Не, пачакайце-ка, сярэднія пашкоджанні вырастаюць. Але трохі. То бок на... Мае пашкоджанні ў сярэднім у доўгую вырастаюць на 25%. То бок гэтая штука, можна сказаць, калі не казаць пра гэмблінг, яна просто павялічвае пашкоджанне на 25. Усе. Мне спадабаўся пачатак, але потым неяк урыўкава глядзеў іншыя стрымы і падалося неяк нудна, але цяпер зноўку гульня вабіць. Карацей, трэба ўсё ж потым пагуляць. Я думаю, што іншыя стрымы не вабяць, таму што лёгка згубіць гісторыю.
І JRPG-шкі яны звычайна такія, ты садзішся і расслабляешься. Ну па тыпу ты не гэта я і гуляю на эксперце, але гэта насамрэч не самы ідэальны варыянт. Вось гэта і моя зацікаўленасць. І атрымліваецца ты сядзіш і як бы бавіш просто сабе час і пакрыху тыркаеш, пакуль не пройдзеш. То бок ну JRPG-шкі звычайна пра тое, каб адключыць мазгі і расслабіцца і назіраць за гісторыяй. Ну звычайна. Я спецыяльна сабе яе ускладніў, ну каб мне быў экшн у бойках, таму што я заўзятар JRPG, і мне трошкі сумна, у пэўны момант я вельмі хутка просто праз менюшкі пачынаю праклікваць і ўсё ператвараецца ў руціну, мне сумнавата становіцца. Моя цікаўнасць трымаецца на якой халеры навокал яе такі хайп. Я тады думаю, Аргана, гэта не для цябе. Ну, просто калі яна ў цябе просто не трапляе, вось і ўсё. Я думаю, можаш расслабіцца тады. Просто, ну... Я не ведаю, я просто вось па тыпу праляцець вось такую за луну, так, і ўжо кайфую. Я не ведаю, я ўжо асалоду атрымліваю. Неяк у моманце атрымліваецца. Так што я думаю, Аргана просто яна гульня просто не трапляе і можаш не замарочвацца з гэтым просто. Так, а з табой што? Ты захварэў? Ты спіш? Я магу прайсці, калі ласка? Чел, можна прайсці, калі ласка, забраць тебе штуку? Блин, трэба яго разбудзіць неяк. Там ён узгадывае экспедыцыю, якая была дагэтуль. Але не ведаю нічога больш. Ніякіх дэталяў, ні нумара экспедыцыі, ніхто там быў. Мяне акурат хайповыя гульні ў большасці не цікавяць. Ну вось, я скажу, што гэта... Усё ж такі, трэба разумець, гульня збольшага гэта... Ну, гэта самы Clair Obscur, гэта ўсё ж такі гульня напаў індзі, то бок прафесіяналамі, якія адчынілі сваю студыю. Вось, яны здольныя рабіць добрыя гульны, яны прафесіяналы, гэта крута. Але ў той жа момант бюджэты не гіганцкія нейкія. Яна як бы хайповая, але яна хайповая выключна таму, што яна просто файна зроблена. Візуал мяне, я калі бачыў яе, у мяне былі вялікія сумневы наконт яе. Таму што яна выглядае як гульня на Unreal Engine. Ну, па тыпу, у скріншотах я такі думаў, яна можа быць вельмі пустой. Ну, неважна, як будзе прыгожа, ну, як бы... Была верагодна, што яна проста будзе пустой гульнёй. Ні аб чым. Вось. Але атрымалася відназначна лепей, чым я разлічваў. Вось. Яна выглядае як добрая гульня, асабліва для аматараў, але чаму яе настолькі хваляць, не разумею. Скажем так, па тыпу, чаму настолькі хваляць? Па-першае, там хваляць таму, што завярніце ўвагу, гэта, ну, ведаеш, па тыпу эфект таго, што ніхто не чакаў, а глядзіць як добра. Вось, па тыпу, я думаю, шмат хто хваліць толькі за тое, каб людзі паглядзелі тое, што яны хутчэй за ўсё прапусцяць. Таму што рэкламная кампанія ў іх была, ну, такая, ну, яна была, але не настолькі моцны там маркетинг у Clair Obscur. Вось, я думаю, што проста шмат хто жадае, каб людзі звярнулі ўвагу на яе. Я раўную да Kingdom Come Deliverance 2. Kingdom Come Deliverance 2 немагчыма пабіць у сваім, ну, па тыпу, у сваёй нішы. Ну, Kingdom Come Deliverance 2 і ўвогуле Kingdom Come Deliverance, абедзве гульні, яны у сваёй нішы, гэта, ну, зараз проста няма такіх, скажем так, сімулятараў сярэднявечча. Іх проста не існуе. Ну, калі у вас ёсць датошная, не нейкая там высокая фэнтэзі, дарэчы, ну, Kingdom Come Deliverance ўсё ж такі трохі фэнтэзі, ўзяць тую ж алхімію, але яна спрабуе быць проста вось гульнёй пра сярэднявечча і максімальна вось як бы набліжацца да сярэднявечча. Да такога, да простых праблем і простых рэалій. І гэта крута. Ну, яе немагчыма ў гэтым пабіць. Там няма чым, як бы, спрачацца нават. Вітаю, нормально.
Хутчэй за ўсё цяпер выходзіць не так шмат гульняў менавіта для аматараў, таму хваляць, бо рызыкнулі зрабіць. Так, JRPG-шкі зараз звычайна быў момант, калі выходзілі JRPG-шкі звычайна мелкія, ну такія па тыпу як мелкія. Яны звычайна на 2D і па тыпу на стары па тыпу ланд зробленыя. Калі JRPG-шка робіцца, спрабуе ў нейкі па тыпу спрабуе нешта эксперыментаваць з жанрам, то гэта звычайна робіць толькі вялікія тайтлы по типу Final Fantasy. Мелкія, звычайно, просто знікаюць, ви нават не чуеце про гэты тайтлы, які выходзяць. Ось. Хаця я сачыла за ёй паўгады і збіралася браць. Ну вось пад пасты, дзе хтосьці кажа, што Kingdom Come Deliverance Game of the Year абавязкова прыбягаць аматары экспедыцыі. Я думаю, бойка будзе сур'ёзная ў гэтым годзе. У нас ёсць Kingdom Come Deliverance 2, у нас ёсць Clair Obscur, у нас будзе яшчэ гэты, як ён, дастранінг другія. Таму я думаю, у нас будзе карацей даволі цікавы год, ну у сэнсе вось гульным годам. Шмат такія гульні выглядаюць добра, а гуляюцца ніяк. Unreal дазваляе хутка і лёгка рабіць прыгожыя візуалы, які тармазіць, робіць візуал рабіць візуал, які не тармазіць, усё яшчэ цяжка. Ну так, гэта згодны. Таму калі вы бачыце прыгожа, калі я бачу просто Unreal Engine, і калі ён ну па тыпу добра выглядае, гэта можа быць вельмі сумная пустая гульня, якая просто прыгожа выглядае. Ну, Kingdom Come Deliverance 2 топ, і гэта відавочна, а тут не так відавочна. Так, вось у гэтым, ведаеце, тут ёсць што абмеркаваць. Таму што Kingdom Come Deliverance гэта ўсім зразумелы, скажем так, прызямлённы Skyrim. Ну, усе разумеюць Kingdom Come Deliverance, у чым яго фішка. І як бы тым, каму я жадаў бы пагуляць у Kingdom Come Deliverance, просто я не уяўляю, як сабе просто прайсці ўсё, што я жадаю прайсці. Я на выходзе значна хутчэй, чым я паспяваю. Таму Kingdom Come Deliverance на паліцыя і першая і другая частка. Яны дзесьці ў будучыні будуць. Вітаю, Метаігорый. Ці проста людзі развучыліся аптымізацыі, і гэта таксама трохі праўда. Яны не развучыліся, скажем так. Аптымізацыя патрабуе грошай і часу. І звычайна аптымізацыю робіць у апошні момант. Ну, то бок, спачатку вы робіце тое, што вы жадаеце, і калі вы тэхнічна можаце рэалізаваць тое, што вы задумалі, вы потым думаеце, як гэта ўжо потым аптымізаваць, каб аптымізацыя была. А калі у вас вельмі абмежаваныя рэсурсы, вы павінны думаць аб аптымізацыі з самага пачатку, калі яны вельмі абмежаваныя, то бок на старых кансолях, напрыклад. Вы думаеце, на чым сэканоміць самага пачатку. У вас выбару няма. Зараз жалеза дазваляе, і як бы аптымізацыя заўсёды ляжыць апошнім крокам, а ніводная студыя не жадае, яны жадаюць проста аптымізацыю на ўзроўні, каб было нармальна. Вось, а патлумачыць, навошта яна патрэбна нават маркетолагу, немагчыма. Гульня павінна выйсці як мага хутчэй і трапіць у рэкламную кампанію удала, каб людзі як мага больш купілі. Ось. Мне падабаецца нават хардмод Kingdom Come Deliverance 2, ён сапраўды робіць гульню цікавей. А хардмод у Kingdom Come Deliverance 2, ён у чым? Шчыра, я хочу пагуляць у Kingdom Come Deliverance, але яе праходжанне нават ва ўмоўны адпачынак у месяц не ўмесціцца. Так. Яна доўгая, ну. Ён кажа пра Экскалібур, нейкі меч. Лепей за ўсе мячы. Ён страляе лазерамі. І нам патрэбна гэты Экскалібур, нам патрэбна меч, які страляе лазерамі. Нам яшчэ патрэбна ў ідэале знайсці дыназаўра, і карацей дыназаўр таксама з лазерамі і ракетніцамі. І мы карціна на тиранозаўры Рексе такія будзем, і з Экскалібурам, які страляе лазерамі, ідэальна, мне падаецца. Я шчыра, я не ведаю, можа тут і такое будзе. 1000 хромы, і ён наш. Страляе лазерамі. Гэта дакладна лухта поўная, але я плачу за гэта. Драўляная палка. Разумелі? Мяне падманулі, як так магло адбыцца? Мне продали драўляную палку замест Экскалібура. А я могу біцца ёй? Блин, а чаму я не могу ёй біцца? Навошта? Мне даецца, у абскуры аўдыторыя гучныя. Kingdom Come Deliverance гуляюць нормісы, які звычайна на такія актыўныя, не такія актыўныя гучныя, як кажуць, парадамі не ходзіць. Не, я просто думаю, што Kingdom Come Deliverance яна гучала з кожнага месца першая частка. А калі выйдзе Clair Obscur 2, ну, напрыклад, я сумняваюся, што гэта магчыма, ніхто асабіста, ну, па тыпу,
Усё, ну пра гэта размоў не будзе. Это прыкладна як з гэтым самым з Final Fantasy. Насамрэч, калі б не вялікі маркетинг Final Fantasy, ніхто б не чуў пра выхады новых частак. Я нават думаю, што шмат хто вы не ведаеце, калі выходзяць новыя часткі Final Fantasy. Для вас гэта падзея, якая абсалютна пофіг. Гледзячы на гіганцкі маркетинг. Вось. Праблема нішы, хутчэй. Людзі, калі знаходзяць нішу, калі выходзіць другая частка, то ў першую чаргу гэта будзе тая ж самая аўдыторыя, якой спадабалася першая частка, так? І маркетингам патрэбна зачапіць новую аўдыторыю неяк спрабаваць. З Kingdom Deliverance неабходнасці ў маркетингу як бы няма. І пра яе, ну, заюсочаць тыя, хто зацікаўлены, маркетингам спрабуюць прывабіць новую аўдыторыю, але людзі ўжо ведаюць, чаго чакаць ад гульні, тут не будзе адкрыцця, яны проста возьмуць ды пагуляюць. Так, я амаль праходжу ў Clair Obscur, каб вы разумелі. Яны працуюць, робяць сатап. Угу. Сатапататау. Вось. Так. Адрубілі меткі на мапе і хуткія перамяшчэнні. Трэба абраць як мінімум 3 адмоўныя рысы, не бачны часткі інтэрфейсу. Ну, наадварот, яшчэ больш паглыблення. Ну, гэта круто. А куды спяшацца так? Ну, я мог пагуляць у першую частку, тады яшчэ быў студэнтам і часу хапала, але тады абраў RDR2, таксама часу адабрала і адабрала на месяцы. Ну, вось, як бы, праблема вялікіх гульняў. Вось, выбачаюся, вось, сакапататы. Вось, я чамусьці забыўся, што там літрака ёсць. А потым я прайшла першую. То бок ты спачатку прайшла другую частку, а потым першую? А я не купіў і хадзіў, думаў, ці не дарма, бо там быў супер экскалібур. Не, мы атрымалі, мы, на жаль, не атрымалі. Ну, я задаволены сваёй пакупкай, мне падабаецца. Дзеці, вы не ждаеце палку? Я вам продам. Дзеці абмяркоўваюць новых сакапататаў, і я чуў, у новых ёсць лазерная гарцей зброя. І меч без дані. Можете сабе ўявіць? Абмеркаванне дзяцей наконт новых сакапататаў. А мне некая ўласцівасць, калі пры добрым сюжэце хочацца гульню прайсці, калі пры добрым сюжэце хочацца гульню прайсці як мага хутчэй, таму асцерагаўся нават пачынаць такія гульні чыста на выходныя. Угу. Ага. Я просто баюся, і мне заўсёды даволі часта я жадаю ведаць усе спасылачкі ў гульне, з таго, што мне цікавыя гісторыі, так? Я жадаю часта ведаць усе спасылкі да таго, як яшчэ я пачаў гуляць. Ну, то бок, мне патрэбна папярэдняя частка, каб ведаць асноўны, як мінімум, большую частку ось інфармацыі. Таму я праходжу, звычайна, ў парадку у гульні. Мне эмацыйна складана пачаць наступную частку, таму што я такі, блин, а што калі я нешта не зразумею? Я разумею, гэта поўная лухта, большасць гульняў зроблена так, каб ты спакойна пачынаў з другой часткі і добра сябе адчуваў, але адчуванне таго, што я прапусціў штосьці непрыемна. Чаму дзяцей няма імёнаў? Ну вось шкада, дарэчы, у большасці гістралаў няма. А, дарэчы, я толькі зараз уважу, глядзіце, яны яшчэ аднаго ультыматыўнага сакапатата робяць. Наступнага. Добра, нехай працягваюць. Вельмі дэпрэсіўны гістрал перад намі. Мне падаецца, у мяне чатка трошки. Не, з чаткой усё ў парадку. Ён дэпрэсуе, што не думае, што не вельмі удалую зброю павесіць на гэтага самага, на сакапатата. Абарончую, наадварот, не зброю там. Угу. Яго дызайн гэтага шчыта, ён нават не іх, не гістральскі, яны скралі яго ў папярэдняй экспедыцыі.
Ô Miguel Isara aqui, pô. Я фосерито курова маки путура кінаса. Бо там унутры сядзіць маленькая фігулька. Я так і зразумеў, таму што калі мы кожны раз, калі мы перамагалі здаравенных вось гэтых босаў сакапататаў, з'яўляліся маленькія. Я так разумею, маленькія вываліваліся знутры сакапатата. Я так і зразумеў, што сакапатат гэта па тыпу як робот, які кіруецца знутры. Ну, нешта такое. Чаму басанож? А вось гэта пытанне да Луны, і я не ведаю адказа. Мы не ведаем проста. Гэта ўсё яшчэ нічога, а вось выйдзе Вядзьмар 4, там такая чарга тады накопіцца, што і не разграбеш. Ну вось гэта самае, я шчаслівы, што я прайшоў 3 часткі Ведьмара, і на жаль, не ўсе пытальнічкі закрыў у Ведьмары 3, але мяне не хапіла бы. Вось. Але я скажу, блин, пытальнічкі у Ведьмары гэта вельмі крутая штука, таму што ты не ведаеш, ты зараз можаш знайсці проста мелкую нейкую штуку, а можа цэлы квест, сюжэт свой закрыты, які працуе ў адной невялічкай лакацыі. Гэта ачмурэнны канцэпт, мне падабаецца. Па тыпу у цябе ёсць матывацыя, у мяне больш матывацыя. Я як бы шукаю звычайна сакрэтачкі толькі тады, калі яны мне ну вельмі патрэбны. Ну скажем так, на высокіх узроўнях сакрэткі вельмі важна шукаць, напрыклад. Складанасці я маю на вельмі высокіх узроўнях. А калі мне не цікава, і у мяне ўсё добра атрымліваецца, я жадаю як мага хутчэй па гісторыі, я проста нясуся далей па гісторыі, не правяраю у розныя хованкі, так? Вось. Ну, калі мне па тыпу ўжо здзябло, вось, я спрабую як мага хутчэй прасунуцца. І вось Вядьмар 3, нават у гэтым ты такі, там можа быць гісторыя, і я жадаю нават паглядзець, што там адбываецца. Нягледзячы на тое, што на па тыпу 4 пытальнічка ў лепшым выпадку у мяне будзе нешта цікавае. Сирото салампе, умикира сиеву. Умі? Так, мы падтрымалі трохі гэтага чэла. О, Ганляр. Я могу с тобой знайсці... Ага, добра. Костюм сакапатата. Блин, давайте. Пофиг на тое, што у нас грошай, не тое, каб шаман. Я за гэтую вопратку я паспрабую. Давайте-ка. Гюстав. Час перапранацца. Дзе там? Гюстав. Давай. Глядзіце, карацей. Вось так. Костюмчик сакапатата. Опа. Гюстав? Где-то там? Во, идеально. Вы глядите. Боевых Гюстав. Сакапататный. Ну... Ашмурена. Твой патат? А что твой патат? Ага, спустить? А як яго можна спусціць? Я думаю, вось адтуль праз верх прабрацца, і я тады магу зняць яго. А дзе тут шлях будзе наверх тады? Так, вось там. Я бачу яшчэ. Нешта я раскашляўся сёння. Падазрона, я спадзяюся, не хварэю. Блазень, ну ідэальны касцюм. Не, я зараз яшчэ і чихнуў, блин, наверх. Я пакашляў, чихнуў, аж мурэнна. Пачалося. Так, я трохі заблукаў. Мы вось там, хутчэй за ўсё, можам прайсці. Вось там я бачу яшчэ зверху. Я спрабую знайсці, як выратаваць маленькага. Шлях яшчэ вось тут. О, ось, адсюль пачынаецца. Можам рамансіць мясцовых. Ну, яны ж не адрозняць. Я ідэальна апрануты. Сакапататный Гюстав. С пензликом на голове. Во. З маленьким поразмаўляем. Маленький, чуешь? А, я павінен да яго скокнуць. Ён кажа, што не пойдзе ўніз. Пустили его.
Фумикира севу. 있어? Новий костюмчик. Для кого? Для Луни. І Луна може бути. Зараз у нас повна команда буде. Луна час перепринатися. Сакапотатная Луна. На жаль, те саме фризури нема. Фризуру прийдеться ще здобути де-небудь. Во! У нас команда покриху полепшається. Луна. Маэль только не подрыхтованная. Весь Гюстав полностью подрыхтованы. А это не арена, не там? Ну, поглядите. Ну, гэта дакладна сакапататы. Гэта не... Мясцовыя просто выглядаюць гестралы, яны выглядаюць вось так. Яны не больш за вось гэты памер. А вось гэта дакладна, яны робяць сабе роботаў вось гэтых баявых. Это у нас арена, так? Наро покира вемиро. Так. О, там заўзеюць. А тут няма нічога сабраць. Там такая здаравенная лакацыя і адчуванне, што я нешта магу тут скрасці. О, я магу сюды забегчы. Ага. 100% тут павінна быць сакрэтка. Ну, дакладна. Як ведаў, як ведаў. Nice. А, ну, не той, каб супер. Ну, хоць штосьці. Я яшчэ не ўсё праверыў тут. Добра. Значит, і невялічкі бонус сабе. Я думаю, на арену мы перапранемся ўсё ж таки нормально, мы не будем у костюме сакапатата. Як я казаў, я гэта лепей буду праходзіць так, як оно по тыпу, по сюжэту павінна быць. 아, 오, 게리. Ето. 아밀바. 엄마, 우리라, 보세. Дзеці загналі, карацей, здаравенага гістрала у пастку і, карацей, пробуйте таку вернуць нейкую фігурку. Вось тут дакладна, вось бачыце? 100% там есть хованка. Я адчуваю гэта. Просто без варыянтаў. Пытанне ў тым, што я не магу выносіць вось гэтыя штукі драўляныя. Я ж не магу зараджаць там па тыпу атаку, нічога такога. Здаецца, не аднолькова ўсё. Я так разумею, будзе нейкі анлок, які драўляныя штукі дазволіць выносіць. Я дакладна тут я ўсё? А ты што? Рико, фемик. Темакима бакорито. Я так разумею, можам ісці на арену. Во, і зноў жа. Бачце? Блін, ну такое адчуванне, што паўсюль гэта ёсць. Драўляныя сцены гэтыя. А ты гриндавик мониторори. Так, месца, дзе лечаць. Самае сумнае месца ў вёсцы. А вось гэты хлопец увогуле блакуе мне праход, так? Ага, сёння ён не жадае нікога лячыць. Ачмурэны лекар. Мы такія, блін, ну тады сёння ўсе памруць. Ён такі, а ну тады і без праблемаў. Ды і пофіг. Ён з'еў шмат неўронаў? Окей. А, ён жартуе. Як ён сцвярджае, ён выратаваў больш за 10 тысяч яго, ну, карцей гістралаў. Добра.
Гэта таксама адчуваецца, як просто заблакаваны праход, які я змогу потым адчыніць. Ага, вось ён уваход у арэну. Я так разумею, гэта мясцовыя жадаючыя. На Don't Start Together без арыганы адпраўляецца 100. Я нават подозраю, я ведаю, што адбудзецца далей. Рвыдак. Выбачаюся, не Рвыдак, гэта Метэйгорый. ほら、トロシストランペオなの。 Угу. Ён кажа, што у цябе ёсць магчымасць нанесці адзін удар, і калі ён будзе больш за 9999 пашкоджанняў, а я атрымаю прыз. 今バーのフォービン。Я бомбина. Не, мы 9000 мы не можем. Мы максимум наносим по типу 500. О, ну, не 500, там 1000, 1200, 1500 прикрытие. При одном ударе нанести 9999, это пакуль за межами нашей здольностей. Чекайте, как это куда ведем? Это у арену? Еще в этом месте я еще не был. Разворачивайся. И тут реально жестник. Разворачивайся, это как раз таки уваход все, зразумел, до казино. Ну, в принципе, мне нравится, я все доследовал нават. Я, вядома, не з усімі паразмаўляў, тому что нахрен гэта, тут их занадта шмат. Так. Тут ёсць сцяг. Мне патрэбна лячыцца там нешта такое. Так, мне трохі патрэбны адпачынак. А якой гадзіне скончваецца галасаванне? Яно скончваецца праз гадзінку і 10 хвілін, прыкладна. Вы ждаце зарэгістравацца на турнір? Вы гаворыце з правільным гістралам. Угу. Новы ваярнікі зарэгістраваўся на гэты самы. Яны казалі, незнаёмец нейкі, карацей, ёсць, і ён жадае паспрабаваць, ну, турнір. Пачакайце-ка, пачакай, не записывай нас. Мы под бойку апранемся як нармальныя людзі. А то мы гэта занадта падрыхтаваныя для бойкі. Так. Касцюм Люм'ер, экспедыцыя і чырвоная экспедыцыя. Ну, добра. Так. Экспедыцыя. Луна. Ну, до рэчы, вось Маэль вельмі ідзе кароткая сходзура. Ладно. Раблю так, як яны павінны быць. Поехали. Турнір. Ага, на арэне гэта бойкі 1 на 1 заўсёды. Я падпішу вас як каманду. Просто вырашайце перад кожнай бойкай, хто будзе пабіты. Цудоўна. Бертранд Вялікія рукі. Хто будзе змагацца? У нас каманда збалансаваная, але ў нас няма персонажа, які бы рабіў усё. Луна плюс-мінус падыходзіць, яна можа бясконца змагацца. Вось літаральна Луну я бы у кожную бойку браў. Таму што яна можа хіліць сябе, яна можа атакаваць, накладваць статусы. І гэтак далей. Так, запалім яго. Адзіна, яна не можа выбіваць... Яна не можа выбіваць стан ворага. Это ёсць праблема. Электрифай, давайте. Лёд давайте. Так. Ну і ўсё. Нават лячыцца не прыйшлося. Альбо... не, я атрымаў пашкоджанне сабе адзін раз. Блин, я думаў, я ідэальна ўвогуле ўсё зрабіў. Так.
Домінік, великі ноги. Добре, яны там усе великі руки, великі ноги. Давайте знову Луну і будемо Луною просовуватися. I'm ready. Окей, я його паттерн поки не зрозумів. A storm is coming. I'm ready. Вітаю, чмок, і я ні холери не зрозумів. Давайте я зачитаю. Банджу Манамі, Жегорла як? Я не зрозумів. Я спробував, я не зрозумів. Давайте лечення. Нехай повне здоров'я буде. Блін, я не ловлю алгоритм. Chroma is flowing. Так. Ну, в принципі, давайте маланкой. Thunder. Crack. Ready to evade. Ось, нарешті. Перша контратака. Let the ink flow. Можна лечитися безплатно. Бонжур, Монамі. Let the ink flow. Же горло твоє як? Ти скардився вчора. Да ось нешта незрозуміле. Сьогодні почав трохи кашляти, такий ось мелкий кашель. І почав літерально перед самим стримом за пару хвилин. Там, неяк дивно. Ось. Я сподіваюся, я знову не починаю хворіти. Я вельми сподіваюся на це, але нешта дивно, короче. Не подобається зовсім. Давайте ще раз його підпалим. Блін, противбал. Почекайте, я сам себе нашкодив? Настільки дрена я зробив? А йо-моє. Ну нічого, зато контратаку дали. Is flowing. Я ще раз. Огонь. А, я реально можу сама собі вибухнути. Йо-моє, які у її атаки є. Я ніколи просто так не фейлив. Я зараз нечто некілька разів зробив. Настільки стриму французької не володав. Декілька б я набула. Я теж не користаюся французькою. Тут пару разів мерде сказали і все. Конец. Чекайте, а що за апгрейди? А, у яє есть. Давайте її спритність так само підвисимо. Нехай такої частей. Вивчить новые, у яє не хапає. Так, можна забивати покуль. Угу. Протягуємо бойку. Сподіваємося, сіквел до хвороби опиниться простим фільмом. Я так само сподіваюся. Блін, окей. Не спарировал. Подпалим його. Блін. Ну, давайте полечимся. Ну все равно горить, якби. Я могу собі дозволити трохи. А ё-моё, он подманный удар нам нанес. Давайте электричность. Да, блин. Амаль, кожний раз амаль, ось. Близенько-близенько. I'll do it. Нарешті. Де багет апокаліпсис, я думаю, це на високих уровнях, покуль рано. До таких здольностей ми ще не доросли. Давайте маланку далей. Ага, окей, давайте лед. Chroma. Заповолим його. І... Я ще раз електричністю. I'm ready. Амаль.
Просто звичайно атака і доб'ю його вже. У нас є палка неправильно. У нас є екскалібур, який стріляє лазерами. І ось зараз ми їх трьох чемпіонів перемогли, і зараз ми супроти незнайомця ніякого. Хто буде змагатися? Я думаю, знову Луна, бо яна лепей за ўсё, знову ж яна лепей за ўсё може витрымліваць доўгія бойкі, нават калі я раблю памылкі, я могу сабе дазволіць. Угу, окей. Яшчэ один член экспедиции. А яна член нашей экспедиции? Почекайте, так, яна член нашей экспедиции. 33-я же, правильно? Wait, that's... Ciel? What? How? You guys? You're alive! I thought I was the only one left. I knew you were resourceful. How did you get here? È umano! Sarà chi pottura chi massano! Chi mano faito! Non ha faito che no be! They're expecting a bit of a show. Shall we? Ну добре. Сіель, вітаю. Я не була, по-моєму, у самому початку, просто що знову ж я там перепинок робив. Ага, не зловив я її. Ой, ще є нейкий елемент є. А, блин. Продёбал усё. Looking good. Лечимся. У сенсі looking good. Усё дрено для мяне. I'm ready. Картки увогуле нейкія. Угу, я подавысила свою хуткость. No margin for error. Добре. Протягуємо лечиться. Мне потрібно витягнути то. А ё-моё. Я вообще продёбываю. Hurts. Лечимся. Да, блин. Margin for error. Да что такое? Я могу протягивать довольно долго лечиться так. Я тому луну я брал. Да, гэта нельга, зразумеў, гэта нельга было так рабіць. Упс, я сказал долго, так? Предметы лечения. Good. Ready to Полечились. На 4-ю цивилизацию отправляется 10 A тысяч. storm is coming. Голосование у нас кончивается праз годинку. Причем ровно праз годинку. Так. Давайте накладем усё ж таки огонь яшчэ. I'm ready. Да, что такое? Я кожный раз продёбываю все яе атаки. Лячэння. Да, ё-моё. Я я увогуле не ў яе рытме, просто абсурдна не ў яе рытме. Давайте яшчэ один предмет скарыстаем. Let the ink flow. Я, може, занадто на чат звертаю уваги. Я не ведаю, я не ловлю увогуле. Так, я пропустил увогуле. Інтерпресія, так, бла-бла-бла. Калі я яшчэ не забыўся ў французскай артыклі ла і ле. Ну, мне падаецца, што так, але я не спецыяліст. А можна нам яшчэ хлопца якога ў паці, якога-небудзь Лео? Ну, Лео скончыўся. Лео... Ну так, калі касой па храпе сапраўды хёртс. Бачылі, што французы анімешную гульню анансавалі? Не, не бачыў. Я пропустил State of Play учора. Вось. Таму не ведаю, я бы поглядел. Я так разумею про гэта саме, про State of Play гаворка, так? А лучше это. Так, лячэнне. Працягваем лячыцца.
ready to evade. Да, блин. A storm is coming. Я ни водного удара просто, я все пропускаю. Лечення. Я нават не наношу їй пошкодження. Калі б я просто пачаў парырываць, ну, хаця бы одну атаку спарыраваў, працэс бы пайшоў, але зараз я займаюся толькі тым, што лячуся. Давайте працягваю лячыцца і пакуль не навучуся парырываць яе. У доўгую карацей робім. Ёсць, нарэшце. Першая контратака. І я не атрымаў пашкоджання ў гэтым ходзе, і я магу агнём бахнуць. Літаральна просто не атрымлівалася яе парырываць. Ни разу. Так, на State of Play. Угу. Я б паглядзеў, ну, давайте, катсцена. Угу. Треба прапануць асабістую зброю. Окей. Well, that wasn't so bad. Yeah, it really just felt like beating old people. So it wasn't so bad. Am I one of those old people? One day, I hope. Hey, how'd you end up here? Oh, after the beach, I ended up in an odd yellow forest, not too far from here. Had to dodge a few Nevrons, but luckily I met a Gestrel who guided me here. What about you? Well, I woke up next to a waterfall and... We can talk later. Let's get back to Golga. No time to lose. Добра, вярнуліся да боса. Далі новую зброю, так. Ці ждаю я прайсці туторыял CL? Толькі доступна зараз. Давайте пройдем яе туторыял, паглядзім, што ў яе за персонаж. Not today. Окей. Пропусціў. Так. Прадказанні CL. CL можна выкарыстоўваць прадказанні на ворагах. Максімум до 10 на вораге. Здольнасці, якія накладваюць прадказанні, генеруюць зарады сонца. Гэты самыя здольнасці, якія паглынаюць прадказанні, генеруюць зарады месяца. Окей. Яе прадказанні. Базовыя скілы Twilight Slash і Focused Foretell. Адзін накладвае 5 прадказання і генеруе одно сонца. І пачніце з яго. Угу. Ну, добра. Это той, якога мне складанне за ўсё было, блин. Прадказанні CL. Выкарыстоўваючы сфокусаванае прадказанне, вы атрымалі адзін зарад сонца, які і нанеслі і наклалі 5 прадказання на ворага. CL атрымлівае бонусныя эфекты, калі ёсць сонца альбо месяц актыўнымі. Актывацыя зарад сонца 1. Атрымліваеце пункт дзеяння за кожнае прадказанне, якое вы выкарысталі. Зарады месяца атрымліваеце 1 пункт дзеяння за кожнае прадказанне прымяненае. У ідэале яе просто балансаваць па тыпу. Выкарыстоўваць, накладваць. Ну, нічога такого. Накладваем, здымаем. Накладваем, здымаем. Так. І яшчэ дасць даволі шмат пунктаў дзеяння. Я так разумею, я ніколі, калі балансаваць гэтую штуку, то я ніколі не будзе праблемы з пунктамі дзеяння. Заўсёды будзе шмат. Потому что по выгляде гэта до халеры я бы зараз опять атрымаю пунктаў дзеяння за свой экшен. Так. Нейкія танцы маоры пачаліся. Не, гэта луна звычайнае дзеянне. А французы вырашылі адбіраць багеты ў японцаў. Дык яны... Ладно. Занадта персы неяк занадта падобныя адна на адну. Ну, трохі ёсць.
Насамрэч, Сіэль мне трошки нагадвае Маэль, толькі больш дарослую, вось і ўсё. Ось, амерыканцы пачалі адбіраць бургеры японцаў яшчэ з нулявых, французы пачалі толькі зараз. То на папулярнасці культуры усе пачынаюць яе імітаваць. Ну, так. Try me. Так, это ёсць? Зацьменне. Засталося 2 хады. Плюс 50% пашкоджання. У 2 разы больш прадказання накладваецца, і ў мяне ў 2 разы больш запас прадказання можна мець. І ў пачатку яе хода, калі Сіэль мае адначасова і месяц, і сонца, яна выкарыстоўвае іх, каб атрымаць зарад вось гэтага зацьмення на 2 хады. Бла-бла-бла, колькасць пашкоджання вырастаюць у залежнасці ад таго, колькі зарадаў сонца і месяца выкарыстана. То бок у мяне быў 1 і 1, і тэарэтычна я магу... Цікава, як гэта працуе, калі у мяне, напрыклад, 3 і 2, напрыклад, зарада, то атрымліваецца я як бы з'ядаю толькі 2 зарада і таго, правильно? У мяне застаецца 1 яшчэ сонца, напрыклад. Ну, зараз на ворагу няма, трэба накласці на яго прадказання. I'm waiting. Ну, я зараз яго заб'ю тупо контратакамі. Ну, ладно. Але он нагадываў Гюстава, так? Есть такое. Добра. В принципе, экспедиция у нас. А дзе Сіэль? По типу, за мной бегает только 2 персонажа заўсёды, так? Я правильно зразумеў? Ну так. А чаму Сіэль нема? Ну, ладно. Шкада было, бегала бы там посередине ззаду. Так, калі ласка, дайте мне пароль ад месца. Там нейкі SKE, выбачаюся. SKE гэта нейкая істота, ну, хутчэй за ўсё гістрал, я так разумею, які жыве паасобку, і гістралы абараняюць SKE, каб абы хто да яго не ходзіў. Нам патрэбны пароль гістралу, каб прайсці да SKE, таму што ён даволі моцны, ён можа проста забіць нас выпадкова. Пароль, вали отсюда, каратей. Сиди с моей дороги. The password is get out of my way. Very gestural-ish. А колькі народу ў паці, можа быць 4? Ну, скажем так, я так разумею, што ўвогуле, ну, на ўсіх прэвьюшках толькі 4 персонажа я бачыў. Не больш, по-моему, не больш. As loud as we can. God. Thank you for everything. Gestural positivity is so heartwarming. Thanks, chef. Яны адчынілі кароткі шлях. Правацировать яе на дуэль. А давайте, что нам? Не, давайте пакуль пакінем. Нас захавала, вось, цудоўна. Давайте спровоцируем яе на дуэль. Давайте, паспрабуем за луну. Паглядзім, наколькі яна моцная. Окей, не мой ворог. Ну добре, потім прийдем. У нас накапливается целый спис тых, кого мы можем побить. Так, выход з вёски. Вось тут повинен быть. І нам самы час можа вось гэтую дзяўчынку новую, я забыўся ўжо, як яе палепшыць. Па выглядзе гэта апошні персонаж. Па выглядзе.
А JRPG-шкі звычайна, ну не заўсёды, далёка не заўсёды, але JRPG-шкі часта маюць наступны прыкалдэс. У вас больш людзей у паці, чым вы можете з сабой узяць, то бок, напрыклад, у вас 10 персонажаў, вы можете ўзяць з сабой толькі 4. Вось. І ў выніку як бы тут не выглядае, што ёсць менюшка, якая была бы спецыяльна для таго, каб паці можна было пераназначаць, але такое можа з'явіцца яшчэ. Максімальна ў паці адначасова ў бойцы бачна, што будзе 4, не больш. Так, записываем натачніка. Так, нататнічак тых, каго мы паб'ем потым. У яе ажно 45 пунктаў. У нас ёсць зброя для яе, дарэчы. Слухайте, там ёсць персонажы, якія, ну, там нам прапанавалі набываць штукі. Просто ў мяне няма ні халеры. Так, сель. У яе зброя 5-го ўзроўня. А давайте пробяжимся хутенька па гэтых самых, па гандлярах, можа быць, мы нешта ёй набудзем. Там павінен быць мужик, якога Бен Стара гучаў. Магчыма, я не тое, каб магу сказаць, таму што я максімальна без спойлераў. Ну, па тыпу, я не ведаю. Я нават не ўпэўнены, што Сцыла, вось гэтая Сцыла, тое, што я бачыў на прывішках, я нават не прыглядаўся спецыяльна. Я проста пабачыў 4 фігуры, я ўжо палічыў гэта спойлерам. Ну, па тыпу, больш фігур, чым 2. Як у пачатку. Ну, што чакана ад JRPG, але я максімальна абыходзіў спойлеры, таму я ведаю ні халеры увогуле пра гульню. Апгрейд Піктаса. Добра, дзякую вялікі. Гэта ў нас ужо ёсць. Гэта мне не патрэбна. Там просто прапанавалі, па тыпу, чел, падайдзі да нас пазней. Але гэта хутчэй за ўсё ўпрыгожванні будуць нейкія, я так разумею. У тэатры, па-моему, стаяў чел. Я думаю, менюшка, калі сапраўды ёсць спосаб змяняць персонажа ў паці, то хутчэй за ўсё ён з'явіцца, я разумею, што ён з'явіцца, просто што мы можам... менюшка пакуль не зразумела, дзе яна будзе. Хутчэй ўсё ў лагеры, у лепшым выпадку. Дзесьці вось гандляр быў тут. Дзе? Я ўпэўнены, тут быў гандляр дзесьці, не? І мне прасніўся ён. Опа, пачакайце-ка. Гэта што? Таксама вось гэтыя дзіўныя дзверы. Ты хто? Это свяшчэннае месца. Мы бачылі гэту дзвер дагэтуль. Вядома, усе гэтыя дзверы па ўсяму кантыненту. Што гэта за маёнтак унутры? Ты быў унутры? Яна ніколі не адчынялася. Яна для магістралу ніколі не адчынялася. А для нас адчыняецца. І мы ў іншай частцы маёнтка. Цікава. А я магу неяк адчыніць сабе шлях у тую частку маёнтка, дзе я быў? Опа. Нешта змянілася. То бок, калі я вярнуся ў тую... Можа быць, я зараз адчыніў нешта? Адчыніў? І тады, калі я вярнуся ў маёнтак праз галоўны ўваход, я, можа быць, там знайду нешта адчыненае ўжо. Ну ладно, давайте, пойдем далей. Пачакайце-ка. А чаму ты адчыніўся? Ага. І вось мы на ўваходзе. Зноў. Ну, давайте дзяўчынку палепшым ужо раз. Раз уж мы тут у маёнтку. Ці мае гульня секс-сцэны, сумняваюся. Цыла ёсць? А Харыбда куды падзелася? Рана яшчэ пакуль. Пакуль яшчэ рана. Давайте здароўе ёй дадзім. Здароўечка, калі ласка. Вось 12, прыкладна, нам патрэбна, каб камфортна было. Далей, у яе зброя, якая падвышаецца праз спрытнасць. Я нават не ведаю, што з яе збіраць, таму што яна пакуль я не ведаю, што яе за здольнасці. Давайте пакуль пакіну. Вось 12 пунктаў я закінуў. Паглядзім, што я яшчэ магу ёй новае вывучыць.
Фантомны клінок. Шмат цёмнага пашкоджання. Адзін удар выкарыстоўвае ўсё прадказанне, каб нанесці пашкоджанне. Так. Збор. Наносіць сярэдняе пашкоджанне адной цэлі, адзін удар. Выкарыстоўвае элемент зброі. Лечыць на 40% здароўя. Паглынае ўсё прадказанне, каб павялічыць лячэнне. Ага. Ну добра, давайте вось гэта. Лячэнне добра. І гэта ў нас якраз таки паглынае. І гэта таксама паглынае. І верхняя галіна выглядае як... А, пачакайка, і справа ёсць. Накладвае. Ага, вось оно. Картка для... ну, з адметкай. Ну, адметкі даволі моцная штука. Давайте возьмем. Няхай будзе статус. Што гэта за французскае сучаснае мастацтва і без секса? Make sex scenes great again. Дык гэта, мне падаецца, ёсць спецыяльныя сайты, дзе можна паглядзець дастаткова такога мастацтва. Цмок. Я сам ніколі не бачыў, але мне расказвалі. Ось, і там, я думаю, ты можаш пабачыць дастаткова. Так. То бок справа накладванне, злева паглынанне. Давайте накладванне яшчэ. Усім ворагам нізкае пашкоджанне. Накладвае 2 прадказання за удар. На Unreal Tournament патравляецца 2500. Дзякую вялікі. Што ў нас увогуле па лідарах выглядае? Давайте-ка. І яшчэ 2500. Добра. Дайце-ка хутенька зазірну спіс лідараў. Угу. Так, дзе яно? І яшчэ, дык гэта... А, ну, я зразумеў. Ага. Там літаральна 500 пунктаў мэтай горы не хапіла до 10 тысяч. Просто адпраўляецца ў выніку 9500 адпраўляецца на Unreal Tournament Cup. Ён дабіраецца до другога месца і застаецца на другім месцы зараз. Вось. У нас як выглядае спіс лідараў? Зараз я дакруціць ужо дайс. Мне падаецца, яшчэ пару разоў павінна будзе пакруціцца. Не? Альбо гэта апошні быў? Мне падаецца, гэта быў апошні. Так, на першым месцы цывілізацыя 4 50500. Unreal Tournament Cup у нас недалёка ад яе 52200. На третьем месцы Devil May Cry з 51 000. Nier Automata 49500, вельмі блізка таксама. Усё вельмі недалёка. І ўжо вось пятая пазіцыя даволі далёка ад першай, ну, даволі вельмі далёка ад першай. Warcraft Adventures 40 000. Warcraft Adventures у нас перамагаў нават у гэтай самай у рулетцы, але былі трошкі праблемы, у яго былі вялікія праблемы з захопам. Вось, я зраблю яшчэ, калі яна набярэ пунктаў дастаткова на перамогу, я зраблю яшчэ адну вялікую спробу неяк наладзіць гэта, таму што захоп не працуе. Асноўная праблема захоп. Усе варыянты, што я бачыў, яна, на жаль, там мае праблемы. Гульня-то запускаецца і гуляецца, вось што дзіўна. Вось, так што з Warcraft Adventures я, магчыма, можа быць, калі нешта не пойдзе не так, дзякуючы новаму боту я магу паглядзець, хто галасаваў, і мы можам перанесці на іншую гульню балы, калі ў мяне толькі ў выпадку, калі ў мяне не атрымаецца. То бок, ну, па-тыпу, я ведаю, што не атрымліваецца. Вось. Добренька, працягваем далей экспедыцыю. Дарэчы, давайте невялічкі, раз ужо пачаў перапынак невялічкі, я агучу яшчэ пару рэчаў. Другая серія Самурая Чамплу выйшла учора на скрынцы. Зараз спасылачку ўжо шукаць не буду. Трэба, можа было бы зрабіць, каб у мяне абвяшчэнне з гэтым з'яўлялася. Вось, выйшла другая серія. Я так ўсё яшчэ не паглядзеў, але я учора заняты быў, так што, ў прынцыпе, я магу сабе гэта выбачыць. Вось, жадаю паглядзець. Вось вам спасылачка на серыял.
А яны серыі будуць выходзіць кожны панядзелак і сераду. І так пакрыху ўсе выйдуць. Калі вы жадаеце паглядзець усё раней, вы можете зайсці на Patreon Маўлярні і вось сюды. І вы можете там закінуць трохі грошай, і вы атрымаеце доступ да ўсяго серыяла адразу. Яшчэ ну, я працягну хуценька прайдуся усе навіны. Новая версія Disco Elysium таксама выйшла пару дзён пазаўчора, атрымліваецца, у аўторак, у ноч нават. Так што з аўторка на сераду выйшла. Там даволі нармальна так выпраўлена. Гэта версія, якая трохі затрымалася. І таму там накапілася ў ёй. 6 дыялогаў было адрэдагавана. А як мы працуем? У нас ёсць аўтаматычны пераклад, а мы наверх зараз займаемся тым, што выпраўляем хібы гэтага аўтаматычнага перакладу. Мы бярэм цалкам дыялогі, ад пачатку да канца праходзіцца дыялог, ён потым вычытваецца яшчэ двума рознымі людзьмі, і потым яшчэ я ў канцы пераправяраю тэкст, і калі нейкія хібы знайду, то яшчэ ў канцы вычытваецца. Вось. У цалкам тэкст атрымліваецца даволі файны, і працэс ідзе не супер хутка, але ўсе робяць гэта ў вольны для сябе час, і таму вось мы тут. Я думаю, я забыўся Рудзі закінуць, дарэчы, ён прапанаваў закінуць, каб трошкі абвясціў, можа хтосьці будзе яшчэ зацікаўлены, каб ён па сваіх каналах яшчэ закінуў, можа быць, і атрымалася бы трошкі разрэкламаваць тое, што мы, у прынцыпе, можам спакойна сабе дазволіць значна больш людзей у каманду. Зараз нас 4,5 чалавекі. Вось, мы можам дазволіць сабе значна больш людзей. Усіх, хто жадае, можна падключыць. Там патрэбна пэўны часу спачатку, каб па тыпу проста, скажем так, я патлумачыў, як гэта ўсё робіцца, дзе што тыркаць. Вось, а далей ужо проста праца з тэкстам, і ўжо можна спакойна сядзець, замяняць усе галіны дыялога нейкага, разбірацца. Так, давайте-ка у яе здольнасцяў даволі шмат, але я баюся зараз браць, ну, поінты закідваць, таму што я не ўпэўнены. Я не ўпэўнены, у чым яе моцны бок. Я таму ёй здольнасцяў пакуль браць не буду астатніх. Я бяру, ну, пастаўлю ёй тое, што ёсць, і пакіну так. Трэба каманду дадаць боту, пераклад ці нешта накшталт. Па тыпу, які стан на перакладу зараз? Вось. О, блин, я кожны раз, калі пачынаю расказваць пра Disco Elysium, мне з'яўляецца вось гэта ўзгадванне новай версіі Disco Elysium у чаце. Там вось пасылачка на гэта самае, на мод, і можна спампаваць. Ужо, дарэчы, у наладах гульні была выпраўлена назва, яна называецца не гішпанская, яна называецца беларускай, таму знайсці будзе прасцей. Вось, бо былі праблемы ў людзей. Так, давайте нам спрытнасці ёй дадзім. Таму што яна якраз такі персанаж пра спрытнасць, на мой погляд. Ось, я бы моцы яшчэ разагнаў, але мне падаецца, гэта зброя ўсё ж такі важней. Абарона я не вельмі бачу сэнса ёй. Блин. Не, ну давайте вось так, крыты разгонім яшчэ на 12 пунктаў. І астатняе ў моц, вось так. Трошкі больш збалансаваны персанаж. Не, можа быць, давайте вось так яшчэ зраблю. Вітаю у суполцы, латэнтны беларус. Ось, добра. Вітаю у суполцы. Давайте-ка закінем ёй у здароўе рэшту. Бо я баюся, яна будзе ад'язджаць. Слухайте, я так зараз падумаў. Не, блин, яна ж павінна быць у нас у групоўцы па тыпу як ваяр, правильно? Яна ж будзе ў бойках удзельнічаць, але бо я ўжо павінен выбіраць сабе, хто у нас будзе удзельнічаць. Меню экспедыцыя. Просто я бачу насупраць астатніх ёсць цягі, так? Дадаць у паці. Ага, 3 персонажы ў бойцы. Блин, слухайте, у нас настолькі збалансаваная група, што я не думаю, што варта ўвогуле. Які цяжкі выбар, ты пакінуў беларускамоўным гішпанцам. Ну, так. Атрымліваецца, кожная з гэтых зачыненых дзвярэй гэта сакрэтная дзвер дзесьці ў сусвеце, правильно? Там пуста. А чаму тут пуста? Дзіўна. Гэта самае, атрымліваецца, кожная з гэтых дзвярэй гэта зачыненыя дзверы дзесьці ў сусвеце. Я павінен, калі я іх збіраю, то я магу пачыняць усе гэтыя праходы. Окей, цікава. І тады у нас маёнтак поўнасцю адчыніцца. Пераскочыць нельга.
Што цікава, маёнтак даволі ў стылі гэтага самага экспедыцыі, бачыце, ну, па тыпу наша вопратка і маёнтак, яны вельмі падобныя. Цікава. Я вярнуся ж туды, адкуль прыйшоў, правильно? Я спадзяюся. Так, так. Дзе зайшоў, там і выйшаў. Ось, наконт каманды ў чаце неблагая ідэя. Трэба паглядзець па тыпу, якая бягучая зараз стан пераклада і апісання. Але зноў жа гэта глядзіце, якая справа. Тое, што тых, хто на стрымах сядзіць, вы і так ведаеце. А і гэта яшчэ... Блін, я жадаю за гэтага чэла прабесці. Ладно. Я як бы яшчэ пакідаць, яно ж застаецца потым на ютубе. На ютубе ты як бы не патыркаеш каманды твічоўскія. Не вельмі жадаю гэта пакідаць поўнасцю на гэтую самую, на каманду чата. Давайте на выход, я не бачу тут больш сэнса, я не знайшоў там увогуле гандлера таго. Ось ты маленькі, ты не жадаеш меч? Яны павінны былі адкрыць задні дворык свайго гэтага. Угу, нас адразу ў лагер перанеслі. Я магу нешта... Сцыла, дарэчы, не ўпісваецца ў нашу паці, ну, канкрэтна ў баявую паці. I still can't believe it. I lost hope after a while, but you all survived. Як бы у яе стыль бойкі гэта накладванне статусаў і здымаць гэтыя статусы. Гэта вельмі неблагая бойка, але Маэль у гэтым сэнсе прасцей. Калі нешта пойдзе не так, Маэль можа ўсё яшчэ працягваць нанасіць вялікія пашкоджанні. І вельмі проста, не вельмі нейкая механіка патрэбна, там нічога здымаць не патрэбна, планаваць яшчэ менш, у выніку Маэль атрымліваецца больш простым персонажам. Няхай каманда чата запускае файл навіны mp3, дзе ты запісаў паведамленне пра стан перакладу. Дык мне ж тады патрэбна падрыхтаваць гэты файл. Я чалавек лянутны, мне прасцей проста прагаварыць. What was your plan if we hadn't? Be a gestural champion until your gamage? Well, it was a lot of fun, so yeah, maybe. Noko's quite obsessed with your arm. Your apprentices would be extremely proud knowing a gestural loves their work. Yeah, they'd be insanely excited. Well, they did a great job designing your arm. It was quite a creative assignment you gave them. Well, when life gives you lemons. Losing an arm is quite a lemon. Yeah, it's not lemonade. Так, а дзе дзяўчынка? Дзе Маэль? Давайте музычку включим. А у меня только одна тема есть, на жаль. А где Маэль? Опа, а ты кто? Видите? Фосерито кул. Сара. Кава, ами. Ён пытае такія, гэта вы, хлопцы з экспедыцыі? Ну, тыя, якія любяць забіваць рознае, даследаваць сусвет, а потым паміраць. Так? Гэта вы? Это мы. Цікава, акторы ж не французы, яны імітавалі акцэнт. Акторы не французы? Я не ведаю. Ну, глядзі, якая справа. Акторы захопу? Па тыпу, калі акторы захопу не французы, то голас агучваць, ну, хтосьці можа іншы агучваць персонажа. Плюс французская можа мець... Яны проста могуць ведаць французскую. Тым больш, што яны на ангельскай кажуць без акцэнта. Ну, можа, мінімальна нейкія імітаваны, хутчэй нават. Kipatula kima, sarobeno.
Я прывёў аднаго маленькага да іх гістрала страчанага да яго. Você rico culo Bahama. Угу. Taro mutasusu bakoroto. Tipo tulla kima. Sarobeno. Угу. Ён будзе даваць узнагароду за кожнага маленькага гістрала, якога мы знойдзем. Арган нешта вырубляла з акцэнтам. Вітаю, Руді. Niso mo amibumbo tiro lake. М. Taro mutasusu. Ну добра, дапаможам яму, будзем шукаць маленькіх гістралаў. О, у Майль з'явілася карацей. Ну што? 1 з 9 знойдзены. Ну добра, а дзе Маэль? Куды яна падзялася? Дзе ў лагеры? А вось і яна. Maybe you should stay. What? It's safer in the village. You missed the chance to meet Eskie? No way. Mael, I'm okay. We stick together. Гюстаў зараз прапанаваў ёй застацца, Маэль застацца ў вёсцы гістралаў. Да, ну, па тыпу, проста ў вёсцы гістралаў. Так, я магу, ў прынцыпе, яшчэ што-небудзь парабіць, так? Мне лячэнне нейкае патрэбна? Не. Усё на месцы. Празмаўляць з іншымі. Я так разумею, зноў катсцэна будзе. you okay? You've been quiet since we left the village. Yeah, sorry. Just bad memories. Wanna talk about it? No. No. I'm glad you're here. I would never abandon a member of Aquafarm 3. Aquafarm 3. Aquafarm 3. That was so long ago. You and Sophie were inseparable on that project. Yeah, we were. Не, да ладно. Акцента там малема, амаль не існуе ніякага. Hit so many neighborhoods at once. Kind of nostalgic thinking back. We really thought we were making a difference. Hey, Як мінімум we're не still французькі. making a difference. Yes. Of course. Yeah. Маэль Shadowheart. Ого, не халера сабе, агучка. Так, Гюстаў гэта Чарлі Кокс, гэта Daredevil. Серіал Netflix. З Netflix, блин. Карацей, у Netflix, які Daredevil, так? Мы про таго кажам. Маэль Shadowheart. Французы маюць такое гаркавае П альбо R, а гэтыя па-ангельску R праплытваюць. Ну, яны гучаць больш як брытанскі акцэнт. Для акценту можна ўключыць французскую агучку. Так, калі вам ёсць жаданне, у гульні ёсць французская агучка поўнасцю. Блин, я зараз нікуды палез. Мова. Я не магу зараз пераключаць, мне патрэбна ў меню галоўным. Ну і ладно. Можна нарманы, да ёмай. Не, я не чую нават трохі французскага акцэнта, а я вам сказаў, што я амаль не маў сутыкнення з французамі, і тут я зразумеў, што 10 гадоў таму я 2 гады працаваў з французамі. Я на французаў працаваў. І я наслухаўся французскага акцэнту, і не, я вам скажу, у гэтых людзей чыстая брытанская мова, абсалютна. Чысцейшы інгліш. Французскі акцэнт на французскай агучцы, ну, лагічна, цмок, лагічна. Гэта якраз такі там ты яе будзеш шукаць.
Так, давайте-ка напишем у дзённічак нотаточки. Так і зненацку успомніў. Не, гэта не зараз, мне потым жонка такая, па тыпу, ты чаго? Ну, у цябе ж быў, па тыпу, ты, у цябе ну, я забыўся ўжо, насамрэч, пра гэта. Я так... Я нават у Парыжы быў па камандзіроўцы тады, у той перыяд. Вось. І гэта адзін раз, калі я быў у Парыжы. Увогуле, адзін раз. Запісалі трошки прагістралаў для нашых вучняў. І ідзем спаць, я так разумею. За Procession to Calvary атрымлівае 2500. I can't believe it. We're gonna meet the SKA. А хто такі SKA? Чаму ўсе размаўляюць? The tales are true. SKA нейкі легендарны персонаж по типу? Маэль? Что за жесть? Who are you? Alicia, I told you to stay home. It's not good for you to see this. Yes, I understand. It's her fault, and she doesn't even know it. But you can't be here. What are you talking about? What's my fault? What is this? You should never have come. You're only going to make things worse for everyone. Now take your friends and go home. Let them spend their final year in peace. This is your only warning. I can't wait to see. Mael? Hey. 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 Sam, I saw him. The white-haired man and this woman. Where? did What are you you talking see? about? Mael, breathe. Slow down. What did you see? Think carefully. Every detail could be important. He said we need to go home and that it's my fault. And that I'm gonna make things worse for everyone. You were all frozen. I couldn't. It was like a waking It's nightmare. okay. It's okay. What It's else? over. You said there was a woman. Lune, maybe later. She had a mask and I know this is hard, but I need you to focus, okay? While the details are fresh. Luna, ask her tomorrow. Hey. Breathe. Listen to me. You're safe. Do you understand? Okay? It's over. Так, давайте-ка зараз трошки разберемся. У катсцэне яны сядзелі ў лагеры, просто абмяркоўвалі пра эске і вось гэта, ну, типу, пра мясцовасць, што яны зараз пабачацца з легендарным эске. Я не ведаю нават, хто ён такі. Вось. Але мы вось да яго пойдзем.
І тут раптоўна Маэль па тыпу ўсё навокал просто спыняецца, і яна бачыць вось гэтага чалавека, які забіў усю экспедыцыю на беразе яшчэ. Ну, амаль усю экспедыцыю, акрамя нас 4, так? Ён размаўляе, і ён кажа, што Маэль, ты нават не ведаеш, што ты ў гэтым павінна, але вы робіце толькі ўсё горш. Ты бярэш сваіх сяброў, і просто вы уходзіце адсюль. Ты нават не ты з'яўляешься праблемай, але ты нават пра гэта не ведаеш. І вось жанчына, якая ў масцы, яна тыркала нешта ў Маэлі па тыпу такая, вось яна. І гэты чалавек літаральна спрабуе патлумачыць, што мы павінны вярнуцца на востраў, там на сваю выспу, у Люмьер, і пражыць свой апошні год, як ёсць, ну, па тыпу перад гамажам, і не губляць часу тут. Таму што мы па тыпу ўсё пагаршаем. У чым сэнс пагаршэння і што такое, што адбываецца, ні халеры не зразумела. Ну, вось. Як ён змог звязацца з Маэль? Прычым тут Маэль? Хто ён такі? Хто гэта яшчэ сівая жанчына ў масцы? Яны выглядаюць як члены экспедыцыі раней. Ну, па тыпу, яны былыя па тыпу члены экспедыцыі. Але якой? Усіх лідараў экспедыцыі збольшага Гюстав увогуле шмат каго ведае. Пытанне, чаму ён, ну, па тыпу, хто яны такія і што пра гэта ўвогуле вядома. Будзем яшчэ гэта сама разбірацца. Так, чатку. Па-па-па-па-пам. Так. Я амаль чыстакроўны беларускі француз. Ну, амаль. Парі Сент-Жермен. Парі нават, я так разумею, па-моему, майонез выкидываюць. Французы даволі шмат дзе выкидываюць літары. Вось, пофіг тое, што там напісана. Ці гэта маці? Я сумняваюся, што гэта маці. Можа быць маці. Але яны нешта пра яе ведаюць. Дакладна яны неяк звязаны. Маэль і вось астатнія. Невядома чаму. Хер з гары, што пазабіваў. Так, ён літаральна калі на высадцы перабіў усіх. Недзе бачыла навіну, што аўтары гульні праводзілі сляпое праслухоўванне. Таму яны не ведалі, што, напрыклад, выбралі голас Shadowheart для Маэль. Не ведаю, наколькі гэта праўда. Магчыма, я магчыма і прапусціў. Дайце ка мне момант. Я трохі паведамленні прыбяру зараз, бо гэта самае. Так. Ёсць. Яшчэ паведамленні прыбяру. Мне ў некалькіх месцах паведамленні. Трохі прыбіваем. Так. Давай, гульня. Толькі не кажы мне, што крашнулася гульня. Ну, гульня. Не крашся. Прыдаецца, крашнулася. Так. Магчыма, усляпую. Я вам скажу одно. Ну, вось, атабнуўся. Ну, падаецца, не запускаецца. Ну, не жадаю запускацца. Давайте тады я перезапушу. Вось толькі яна жыла. Ну, калі я закрываў яе, яна чамусьці жыла ў гэты момант і закрылася. А чаму рэальна так? Вось. Нешта пайшло не так пры запуске вашай гульні. Што? Clair Obscur. Эта гульня уже запущена. У сэнсе запущена, яна не запущена, і халера. Так, я што хацеў сказаць. Я бачыў кароткія нарэзкі з таго, як яны... Ну, яна па тыпу гульня ўсё яшчэ запущена. Чаму? Я бачыў кароткія нарэзкі з таго, як яны рабілі захоп твараў, так? Я вам скажу, гульня не перадае нават па тыпу... У гульні як бы плюс-мінус нармальна, просто каб вы разумелі, акторы выкладваліся просто ачмурэнна. Не хапіла, ведаеце, не ў акторах праблема. Не хапіла сістэмы захопу, таму што яны захопы рабілі твараў літаральна тэлефоны. Таму якасць, ну, такая сабе. Вось, як бы, ну, я просто бачу вось гэтыя эмоцыйныя моманты, я разумею, што тое, што мы бачым, гэта вось, ну, не... Мы не бачым таго, як акторы добра выкладваліся на сцэнах. Так. Паважаныя, вы разгадваеце лодку. Ну, ось прыкладна такое. Мы не ведаем іх матывацыю. Чаму ён забівае ўсю экспедыцыю? Чаму ён бачыць гэта як адзінае вырашэнне?
Незразумело. Так. Вяртайцеся назад і спакойна памірайце. Чаго вы думалі? Ну, вось прыкладна такое. І што яна зрабіла, невядома. Нават кубікі не спатрэбілись. Так. Дарэчы, Клэр Абскур атрымліваецца ўжо... Ну, я зараз актыўна табаўся, таму зламалася. We can debrief along the way. Let's head east to Eskier's nest. Так, я нават бачу, дзе гэтае месца Эске. Тут мы былі, пайшлі. Вось там, мне падаецца, гэтае месца Эске. На ўсход. Мы нават да яго даходзілі, толькі нам пароль патрабавалі ад нас. Не хапіла грошай на GoPro, ну дык гэта ж не захоп. Патрэбна ж... Там трохі па-іншаму працуе. Патрэбна прылада, якая робіць захопы, і ёсць прылады на тэлефоны, якія дазваляюць рабіць захопы твараў. Вось, і яны літаральна імі карысталіся для гэтай гульні. Ну, іх не той, каб... Захоп твара якасны каштуе да халеры. Ёсць цэлы набор тэхналогій, якія так робяць, і, ну, самае таннае гэта вось з тэлефона па тыпу захопы, і гэта тое, што вы можете зрабіць. Звычайная камера не падыдзе. Ну, вам патрэбна, па-першае, вам патрэбны, ну, некалькі камер, нават на тэлефоне, то бок, для захопу выкарыстоўваецца некалькі камер адначасова, і вам патрэбна такой тэхналогіі. Тэлефон, насамрэч, гэта яшчэ не благі варыянт, GoPro было бы горш. Ну, вось. Так. Не, што спачатку яна была без ботаў, ок, але ж чаго потым не знайшла. Дык ёй проста падабаецца. Ну што вы зачапіліся да Луны? Ну, нармальна ёй без ботаў. Ботаў няма, бо палёт працуе ад штурхоўвання нейкім полем з ног ад зямлі. Калі былі боты, яны проста зляталі. Ну вось, так, вось, мы ўжо гэта сама тэарэтычную базу падводзім пад магію гульні. А гэта Абскур мае дачыненне да камеры Абскура? Абскур гэта увогуле... Камера Абскура гэта увогуле... Я не памятаю, як Абскур перакладаецца дакладна, але нешта пра цемру. Ну, просто цемра, па тыпу. Яна камера цемры, насамрэч, перакладаецца, літаральна, камера Абскура. І Клэр Абскур, ну, я не ведаю, што такое Клэр, але гэта атрымліваецца, калі ў простым падыходзе, гэта проста, па тыпу, нешта цёмнае. Я так разумею. Вельмі дзіўна. Нам сказалі, што ён можа быць вельмі небяспечным. Ну, Эске, што ён можна забіць проста так. Golgra said to shout the password as loud as we can. Well, Gustav. Перкуляція як яскравая цемра. Ага, You're the окей. loudest. Really? Пароль валецюль. Hey. Come on, don't be shy. Get out of my way! Jeez, tupaki mama parino. No. It's just the... It's the password. Pico femicola, gorgranda maribom. Ён кажа, што мне ніколі не сказала, Голгра ніколі не сказала пароль. Ён не ведаў пароля. Look, I am very sorry. It's just that Golgra told us that's the password, and Come on, it's a Gestrel. He'll have forgotten in about a minute. Ачмурена сцена. Вибач, мужик. Ну, він такий, ну що ти такий, это голосно, такий, покривдив його. Він такий, не треба було так кричати. Ладно. Єстрала чмуренная. А ты думаешь, што некае імя? Дык ёсць імя Клэр. І яно, хутчэй за ўсё, літаральна так жа і працуе, па тыпу, проста светлае. Па тыпу, перакладаецца імя. Wow. Interesting decor. Eskier is said to feed on light. Are you okay, Maya? I don't know. Getting a bit of deja vu again. Опа. Унізе ёсць гэта самае. Feels a little. I don't know. А можем просто соскочить вниз? Я могу просто соскочить вниз.
Усё, гэта не моя праблема, я пайду адразу біць... Блін. Вітаю рэйдераў, вітаю усіх, вітаю малатка. Я так разумею, вы прыйшлі, я не ведаю дакладна, я не бачыў. У нас канец галасавання яшчэ праз 8 хвілін. Гэта самае, я так разумею, вы прыляцелі з Доты, з International? Там такое было, мы што мы пропускаем? Рассказывайте. International, правильно? Ну, про яго гаворка. На Don't Start Together з Орегана отправляется 100. Дякую вялікі. Ну, я уже удуся можна нешта пропустить. Ну, як мінімум, усё. Так, давайте за яе... Блин, яшчэ нават не пачалася бойка нормальная. Давайте просто звычайную атаку за яе нанесем. Там нечаканыя повороты были. Окей. Отборочные, так, добро. На цивилизацию 4 отправляется 2500, дякую вялікі. У нас остается 7 хвилин до конца голосования. Калі вы ждаеце штосьці просунуть тое, что вам падабаецца, у вас остается не тое, каб шмат часу. Вось. Дякую вялікі, што шатаут малатку закинули. Заходзьце да малатка, і он зараз стрыміць, каментуе і стрыміць International, ну і адборачныя яшчэ пакуль. Вось. Завітвайце да яго, я там час часу заходжу, слухаю на фоне. Так, мы пакуль. Мы для рэйдераў, мы у Clair Obscur, і пакуль вельмі дрэнна. Пайшло трохі не так, як я чакаў. Мы змагаемся з мімам, як вы бачыце. На Oxygen Not Included адпраўляецца 2500. Дзякую вялікі. Калі гульня не перамагае у галасаванні, гэта нічога дрэннага, яе ўсё яшчэ можна прасунуць нават трохі пазней, яна ўсё яшчэ застаецца ў галасаванні той жа колькасці балаў, колькі і было. Балы здымаюцца толькі з той гульні, якая перамагла, таму вы можете прасоўваць сваю гульню на працягу доўгага часу. На Nier Automata адпраўляецца 1000. Дзякую вялікі. Так, у нас адразу ад'ехаў персонаж, літаральна пачатак бойкі. На Unreal Tournament Cup отправляется... На Nier Automata яшчэ 500, на Unreal Tournament отправляется 200. Так. Давайте за яго Люмьера Сол будем набивать трошки наши зарады. И выбьем шит яшчэ. И яшчэ 100 отправляется на Unreal Tournament Cup. На цивилизацию 4 D500 пайшла бойка. Дайце-ка пагляджу, што ў нас увогуле ў топе. Я бачу, што цывілізацыю трошкі наганяюць, але яна ўсё яшчэ даволі упэўнена трымаецца ў топе. І, у прынцыпе, пакуль я не бачу, каб яе лёгка дагналі. Цывілізацыя 4 61500. У Unreal Tournament 53600. Devil May Cry 51000, то бок увогуле цывілізацыя 4 вельмі адарвалася ад усіх астатніх. Вось, я толькі калі вы не назапасілі сабе там нейкія шейкі яшчэ да халеры пунктаў дайсікаў, то я сумняваюся, што пераб'ем. Французы іх мімы. Калі мы будзем рабіць JRPG, мы будзем дадаваць ворагаў у брылях з лёзамі. Ідэальна. На кап адправляецца 9500, добра. Усё ж такі добра, я так бачу, ёсць спроба прасунуць. Яшчэ 9500, ага. Карцей там Неміга супраць Нікас амаль перамагла, але ёй знеслі трон. Пачакайце-ка. Неміга праціўніка амаль перамагла, але ёй знеслі трон, а ніхто гэтага не заўважыў. І здаецца, элегантская перамога, але не, адна з гульцоў каманды пераможцы, не Немігі, напісала ў чат GG літаральнае займенне да падзення трона Немігі, і праз гэта перамога не злічылася і сышла да Немігі. А ё-маё. Трон знеслі крыпы, таму ніхто не заўважыў. Вось гэта паварот. Так, я просто настолькі пераключыўся зараз на чат, што на міме гэтым сканцэнтравацца не вельмі магу. А чаму ў мяне гук разваливаецца зараз у навушніках? Што пачалося? Давайте за яе просто падпалім ворага. Блин, ну, атрымалася, запалілі.
Апошні удар пропустили. Чацвёрты быў? Упершыню, мне падаецца, на чацвёрты выкарыстоўваюць мімы. Калі ласка, возьми, падымі яе. У нас усё яшчэ ёсць лячэнне. У нас застаецца літаральна апошнія 3 хвіліны да канца галасавання. Пакуль у лідарак усё яшчэ цывілізацыя. У вас усё яшчэ ёсць магчымасць заснайперыць у канцы гульню на заўтра і паглядзім, што будзе. Так, агонь ёсць, лячэнне патрэбна. Сюжэт Клэр Абскур даволі складана тлумачыць. Ён мае шмат сваіх тэрмінаў, і мы зараз ідзем да нейкага легендарнага персонажа. Мім гэта пабочка, ён мне ўвогуле не абавязковы вораг, я просто прыпёрся да міма. Вось. Вітаю, будь ласка. Так. Молоток ажно запіс пераглядаў, бо там таймінг у секунду павырашаў. Ага. Ачмурыць. Unreal Tournament канал атрымлівае яшчэ 2000, і цывілізацыя 4 атрымлівае 1000. Ага. Актыўная ідзе бойка. Застаецца менш за 3 хвіліны, ўжо 2 хвіліны застаецца. Контратака. Нельга пісаць у чат GG, што гэта за правіла? Дык няма ні такого правіла. Можна пісаць, чому бы не. Так, у нас ёсць оверчардж. Давайте за... Оп. Ёсць. На жаль, мім плотны вельмі папаўся. Не ў кіберспорце. Дык, у чым праблема? Ну, пачакай-ка. У чым праблема пісаць GG? Ну, звычайна просто не пішуць у чаце, пішуць, да, калі ўжо гульня скончылася, ну, па тыпу, пасля канца гульні, да калі ласка. Ці гэта лічыцца таксічным? У кіберспорце-то. Што дзіўна ўвогуле. Цывілізацыя 4 500, дзякуй вялікі. Калі пішаш GG у чат падчас турніру, то гэта прызнанне паразы камандай. Окей, я ўпершыню такое чую. Вы бачыце, я ў доту гуляў толькі ў першую і даўно, і не турніры, так што не ведаю. У розных, просто, ну, у розных мобах по-рознаму, я так разумею, таму што я магу назваць 5 іншых, ну, я ўжо нават большасць іх імён не ведаю, дзе GG просто по тыпу у любы момант можна напісаць, і ўсё. Ну, як бы гэта нармальна з павагай да апанента. І вы не здаецеся яшчэ, вы не збіраецеся. Наадварот, пераможцы звычайна пішуць GG. Застаецца літаральна менш за 10 секунд да канца галасавання. І у нас ёсць пераможца. І пераможца у нас цывілізацыя з цэлымі 63 тысячамі пунктаў. Дзякуй вялікі. Заўтра будзем гуляць у 4-ю цывілізацыю. Мне трэба будзе усталяваць захоп, наладзіць. І будзем, хутчэй за ўсё, будзем рандомную мапу просто створым і будзем гуляць на ёй, па тыпу, просто звычайны рэжым такі. Там, я не памятаю, кампанія ў 4-й была, але я кампаніямі не вельмі зацікаўлены. Вось, паспрабуем. Вось, дарэчы, Малаток, пакуль ты яшчэ не збёг, ёсць да цябе штука. Глядзі, якая справа. Мы цябе ловім ужо паўгады. Яшчэ самага новага года ёсць дайсы, твае дайсы, якія ёсць у спісе лідараў, можна пабачыць. Табе было падарана, зараз табе скажу колькі. Табе было падарана тады ажно 18 тысяч, по-мойму. Вось, і ты можаш выкарыстаць гэтыя дайсы на сваё, па свайму меркаванню і на любую гульню, якую ты жадаеш. Я магу іх перанесці. Так што абірай, Малаток. Вось. Дота 2. Добра, на Доту 2 адпраўляецца. Зараз я гэта выправлю, дайце момант у галасаванні. Яно там уже даволі даўно дзесьці.
Так, где оно у меня? Есть. Ну, я только почал отчинять. Так, где у нас были дайсы? Молотка. Дайсы. А чому нема? Чому я не бачу? А, мне ідеально патрэбна напісаць. Так, вось, я бачу дайсы молотка. Гэта ўсё ідзе на Доту 2. Дота 2. Ось, я реально, ну, по типу, я не ведаў пра такую асабістасць наконт GG. Зноў жа, я не той, каб шмат разбіраюся ў доце. Гэта занадта даўно было, тады яшчэ, а пра другую доту нават ніхто і не казаў, і думак не было. Вось, калі я апошні раз гуляў яе. Але так, паглядваць час часу цікава. Вось. У асабістасці, калі вы слухаеце малатка, ён усё расказвае, тлумачыць даволі цікава. Вось, нават для чалавека, які не вельмі глядзіць. Так, я выправіў, зараз я вам яшчэ аднаўлю, каб вы бачылі тое ж самае, што я бачу. Ёсць. Усё, адправілася на доту другую, і ў выніку яна даволі нармальна там ужо набрала. Так. Карты грошай... ну там пра пальбу па малаточкаўскі. Асаблівасць турніраў не для звычайных смяротных з іх маргінальнымі GG. Ну так, я не ведаю, просто GG па таку добра згулялі і ўсё. Так. Па-па-па-па-пам. Што бы зрабіць? Маэль у нас зараз у стойцы, якой можна шмат пашкоджанняў нанесці, але гэты мім кляты зараз мае высокую абарону. І пакуль я гэтую абарону не праб'ю, нічога не буду. Апошні прапусціў. Блин. Націскай лось, калі не ведаеш, што такое GG. GG гэта good game. Ну, па тыпу, просто па тыпу, была добрая гульня, і ўсё. Так, немагчыма карыстацца здольнасцямі. Да, калі немагчыма карыстацца здольнасцямі, мы пачынаем піць розныя рэчывы. Набіваем далей оверчардж для Гюстава. Нам трэба разбіць яму яго стойку і аслабіць яго. Так, Мезофорта. Там пример дефу. Так. Оп, напарырываліся. Добра, набілі полностью статус. Можна выбіць нахрен. На жаль, толькі не гэтым персонажам. Так, а што я магу тады? Лячыцца сэнса няма. Давайте запаволім яго. І выбіваем. Разбілі. І зараз мы нанесем самае асноўнае пашкоджанне, як вы бачыце, мы там толькі, можа, 10-15% знялі. І зараз пайшлі пашкоджання. Бачылі, бачылі? Амаль полностью вынесли мимо за вось гэту комбінацыю. Зноў агонь накладываем. Давайте просто звычайную атаку. Чаму у мяне навушнікі так... Для вас зараз звук разваливаецца, не? Вось зараз, калі я пачаў казаць гэта, ён разваливаўся. Мне падаецца, у мяне навушнікі нешта просто падводзіць. У вас нормально ўсё звукам. Добра. Галоўнае, што у вас у парадку. У мяне нейкая лухта поўная. Запарырвалі і вынеслі міма. Душнін Алтайм. Там хутчэй за ўсё Мецафорта гэта музыкальны тэрмін. А яны на італьянскай мове, дзе спалучэнне ЗЗ чытаецца як цяця. Можа быць, я не ведаю. Але мы атрымалі касцюмы Багет і Багет для нашага гэтага самага, аднаго з нашых персонажаў. Вось за Сыель атрымала сабе касцюм Багет і Багет. З-за таго, што яна зараз з намі не бегае, таму ёй можна, у прынцыпе, касцюм Багета апрануць. Чаму бы не, правильно? Няхай будзе. Усё роўно з намі не бегае.
Ён называецца багет. Ну, па тыпу, гэты касцюм называецца багет. Я нічога не прыдумаў зараз. Nice. Так, можна забрацца наверх. А дзе СК? Я думаў, што ён літаральна будзе тут сядзець. Мы просто зайдзем у пячору нейкую, і СК будзе на ўваходзе сядзець, але не. Мы толькі міма знайшлі. СК нейкі легендарны персанаж. Пра яго чамусьці персанажы, ну, у гульні яны ведаюць, мы ні халеры не ведаем. Ён нейкі вельмі моцны. Нас папярэдзілі, спецыяльная абарона стаяла тут, каб слабыя, карацей, не заходзілі да СК, інакш памруць просто так. Такога шавінізму, ну, дык, блін, выбач, шавінізм ад французаў да французаў. Дзе мы чацвёртую знайшлі, мы змагаліся ў турніры паміж гестраламі, і апошнім ворагам была вось якраз такі Сэль. Сыла, или Сэль, пачакайце-ка, як яна? Сэль, ну, па тыпу. Не халера, тут мясцовасць. А дзе наш? Тут можна нешта. Блін, як туды ўсё пазалазіць? Ідзе, я уяўляю сабе СК як нейкага здаравеннага такого гіганта просто. Нам сказалі, што ён можа просто ўзяць і праклунуць нас выпадкова. Але я нават і блізка яго не бачу. Ой, пачакайце, чаго гэта кат-сцэна пайшла? No SK. А, пачакайце, яны запісалі кат-сцэны, альбо гэта на рухавіку гульні? Bonjour, mes amis. Hey, bonjour, mon ami. CL? What? I don't know. He seems nice. Oh, it's you. Hello again, my terrible swimmer friend. You finally come to learn to swim? No. I'm not that fond of water. Actually, that's sort of why we're here. We need to cross the sea. Golgra said you could help. Нам патрэбны транспарт ад яго, які дапаможа нам перабрацца праз мора. Rolling stone gathers no moss. Pardon me? In the stories, they say SK likes to speak in riddles. In what way? I don't get it. We really need to cross the sea. Would you please help us? There's a lot of you to carry. I'm strong, but I'm not that strong. I will need Flory, Who's Flory? one of my rocks. Rocks. See? Flory helps me swim. But Flory was stolen by my arch nemesis. The one whose every step shakes the foundation of the world. The one known as François. Okay. Let me guess. François? Is Что? located deep in Nevron-infested territory, right? Oh no. He's right next door. Over there. Oh. François is my neighbor. У яго є сусід, Франсуа, який скрав його камінь. Well, I guess we could take a look. Fantastic. Угу. Good luck. Камінь по імені Флорі. Please. Ми пішли за bring каменем. Flory Я віншую back нас. to me. You seem to know me. Yes. How? I don't understand. Men trip not on mountains. They stumble upon stones. Okay. Угу. Чамусьці вельмі дзіўная вось зараз размова была у паміж Сылай і СК. Ён пазнаў быццам бы яе і ведае пра яе, і ведае тое, што яна не ўмее плаваць. Так? І тут раптоўна, ну, кожны раз, калі яна пытае па тыпу, а чаму? Ён адказвае, што людзі, чалавек не спатыкаецца аб горы, ён спатыкаецца аб камяні. Што гэта ўвогуле? Ён 2 разы гэта сказаў. Поўная лухта нейкая. Так, до суседа мы яшчэ пойдзем. Я думаю, тут прабрацца дзесьці. А я ж не даскачу так далёка, так? Я ж не атрымаецца. Давайте паспрабуем скокнуць. Не, ну я нават і блізка не прылетаю.
What have we here? Частая ситуація, твой кастомны персонаж і катсцэна. Так, я думаў, што ўсе катсцэны у гульне яны на гэтым самым, ну, пры рэндары. Ну, яны выглядаюць як пры рэндары. Я быў упэўнены ў гэтым, і таму я змяніў яе знешні воблік. Я быў упэўнены, што яна ў касцюме багета не будзе. Але не, яна ў касцюме багета. Ладно, вяртаем назад. Я просто жадаю, каб яны трохі былі адпаведныя па тыпу сюжэту. Сюжэт думае, што яны павінны быць у касцюмах сваёй экспедыцыі. Яны і будуць у касцюмах экспедыцыі. Але атрымалася так, што не. Катсцэна апынулася, што гэта не пры рэндэр. Вось, ідзе яго там сусед. The more information we get, the more questions I have. О, Луна, я з тобой згодны. You okay, Sia? Yeah. Esquier is surprising. Ні халер не зразумела. Так. Давайте пойдем управа, потому что мне відавочна вядуць улева, таму я іду ў іншы бок, як звычайна. Галоўнае правіла любой гульні. Ідзеш туды, куды цябе не куды гульня не жадае, каб ты ішоў. Шестьдесят шостая экспедыцыя дабралася да Эскея. Добра, мы можам палячыцца трошкі. Добра. А дзе Франсуа? Зараз босс будзе новы. Ну, чат, рыхтуйцеся, зараз будзе Лео. Лео. Хто соткаў босс будзе? There's nothing here. Who dares enter my lair? You can't just walk into someone's home without knocking. That is incredibly rude. Is that... Are you Francois? Ага, гэта Франсуа. He's just a talking rock. Wait, I thought Florrie was the rock. A rock? I am not a rock. Do you have rocks for eyes? You certainly have rocks for brains. I am clearly a turtle. Esquier, Я черепаха. hooligans over here. Очмурене дело. Then keep them on your side of the caves. Now get off my lawn. It's okay. We'll leave. We're just here for Florrie. So, not only are you intruding, you're here to steal? Oh my word, humans! Well, over my dead body! Rah! Типу, ми биться повинні? Реакція усіх така, ми б'ємося? Ачмуренна. Франсуа, цудовна. Дзе Лео? Дык вось справа ў тым, што Лео мы пабачылі ў пачатку гульні. Лео. Ён там у першай катсцэне паміраў. І мы першага боса лупілі даволі доўга, таму гэта ўжо трошкі заела. Давайте подпалим яго. Раз такая справа. Маланачка яго яшчэ лупцанем. Наносіць наймацнейшую ледзяную атаку, толькі магчымую. Я зразумеў. Яна сапраўды наймацнейшая атака, наколькі толькі магчыма. Ладно. Нам патрэбна падняць персонажа ўжо. Паліць камень добрая ідэя. Мне насамрэч толькі статусы патрэбны. Я так не вельмі вялікі фанат паліць камяні. Мне патрэбна статус агня на ім. Зноў атака гэтая. Ухіліліся. У ёй працягваем у стойцы мезофорта. Утрымліваем пазіцыю. За луну давайте просто працягваць маланкамі пакуль лупіць. Статус я яму хутчэй за ўсё не выб'ю так проста. Давайте ўзмацнім хаўруснікаў сваіх.
ready. Ну, яго толькі одна атака, я толькі што тут бачыў. Вось гэта ледяная. Вось ты не ждаеш паліць камень, а так людзі адкрылі вугаль. Угу. Той самы камень. Яны знайшлі правільны камень, каб папаліць. Ну, нормально, мы амаль вынеслі яго. За вось гэтую просто камбінацыю, якую рыхтавалі ўвесь час. Давайте яшчэ маленькай. Готово. Угу. Нормально так. Okay, let's put an end to this foolishness. I need to sleep like a turtle. All this trouble for a tiny rock. Take it and never come back. Цудоўны сусед у яго. You got smashed. But know that I will never stop chasing you. У сэнсе. Ён ніколі нас не адчэпіцца ўжо. But you can't move. Scram! Упс. Добра. Ты не жаеш паразмаўляць яшчэ? Добра. Раззлавалі камень. Ну, в сэнсе, чарапаху. Я бачу, там дзесьці... Вось, магчымасць падняцца. Вось там шлях назад. І ўсё, я так разумею, яго пячоры ні халеры больш няма. Ён круты. Ну, на шчасце яго трэба ўзяць. За нами, ну, ляжачы камень. Ты ведаеш, наколькі гэта жудасна? Карацей, за табой ганяецца камень, які не можа рухацца нават. You think the paintress created them too? If not, who else? Maybe they came from another world. Nice. Я не ведаю, куды гэты шлях вядзе, але мы гэта праверым. Угу. Мы з гэтага боку прыйшлі. А, і вось я бачу прадметик, які можна забраць. Well, that will help. Трошки люмины. Давай, Іске. Мы принесли той каменчик, допомоги нам перебраться праз мора. You got Flory. That's not Flory. Это не... What do you серьезно. mean that's not Flory? Ha! I never had Flory. Your rock is still on the Stone Wave Cliffs. But he got me good. Wait, does this mean you won't help us? If you promise to get me Flory, then we can be buddies. Can't you swim without Flory? We saw you flying just now. Oh, you're much too heavy. I need my rocks. Your rocks. Alas, I've lost them all. I can do much more than swim. I can fly into space. I used to fly all the time with my best friend Verso. We'll help you find your stones. Oh, how lovely of you. Wait, Francois said the Stone Wave Cliffs. Where's that? Я вот ждал спитать, что это в чате. Жожа референс? Just aim for the big 33. I'll meet you outside. В сенсі, орієнтуйтеся на... А, на велике 33, гэта зразумеў, на лічбу мастачкі. Окей. Дзіўныя эскі. Нам патрэбна, карацей, каменчык апынуўся не тым каменчыкам. Нам патрэбны іншы каменчык, нават шмат каменчыкаў. Вось. І трэба шукаць іх увогуле ў іншым месцы. Так што, ў прынцыпе, наш квест па пошуку каменчыкаў не скончыўся. Джорджо, так, глядзець Джорджо ніколі не позна.
Ну. 66, Marcel. Не могу нормально Damn камень you, отрознить. SJ, your stupid mushrooms. Your friend ate them with no problem, but it also seems your friend was immortal. That's the sort of extremely relevant detail that you should mention at the start. Oh, stop crying. You're not the one about to die. I can't believe this is the end of our expedition. We've learned nothing and achieved nothing, and we're not even leaving anything useful for future expeditions. Damn it all, I should never have trusted a giant talking marshmallow. Great, and now I'm losing consciousness. Карацей, СК дав їм ніякі гриби, ад якої експедиція 66 померла. Ну, член експедиції, некалькі, я так бачу. Іх експедиція прийшла до СК, і он не той, как бы их отруцив, он такі, ну, трымайте грибочки, он такі, не будем трымать грибочки. Он такі, глядите, там абсолютно нормальний грибочок, можна ось мой сябр його з'їсть. Проблема в том, що його сябр безсмертний. Як би. Невеличкая розница ёсць, так? І ў выніку 66-я экспедыцыя просто скончылася абсолютно на тупым месцы. Руді не ведае пра Джоджо. Чант, Руді не ведае пра Джоджо. Патлумачце яму за Джоджо. Так, я так разумею, я павінен за ім гнацца, пакуль ён не прыйдзе ў правільную кропку, так? Альбо я ўсё ж таки павінен яго па тыпу як заганяць. Там просто ёсць платформа, на якой ён павінен апынуцца, так? Мне падаецца, ён бяжыць. Так, мне падаецца, ўсё ж таки я павінен яго накіроўваць. Неяк. Так, я павінен тады кропку гэтую знайсці перад тым. А, вось яна. Вось так. Я павінен ўсё ж таки іх заганяць, я думаю, я не тое раблю. І зараз ім можна змагацца, так? Ёсць. Гэта вораг. Блин, праваліў парыраванне. Гэта вораг, які збяжыць праз некалькі хадоў. Нам патрэбна яго забіць за гэтыя хады, і мы атрымаем узнагароду. Лячэнне, давайте полечым Маэль. Як мы яго амаль не прабіваем. Зноў не парырываў. Халера. Лячэнне давайте зноў на Маэль. Мне няма недастаткова оверчарджа. Да што я ўсё фейлю парыраванне-то. Ён збяжыць у наступным ходзе. Ну, вядома, ён збяжыць, блин. Няўжо гэта не слабая кропка ў яго? Да ладно. Што я могу зрабіць яшчэ? Блин. Ну реально, я просто не поспею ніхалера яму зрабіць. Не застанець нічога. І оверчарджа так само не хопіць, так? І ён збяжыць. А не, ўсё ж таки застанеў. Ну хоць штосьці. Спрабую дабіць яго ўжо.
Дохода гэтага чела засталося літаральна ні аб чым. Патрэбна было його запаволіць першым ходам, я вось зараз зразумеў. У мяне будзе спробы яшчэ, альбо гэта назусім. Цікава. Ну я па тыпу збёг, так? А я магу яго яшчэ раз знайсці там, альбо гэта назусім. Ну, канец. Не пытаецца ўсё, я прадзяўбаў. Зараз Рудзі ўсё растлумачыць на конте Джоджо і анімэ, і што неправільна ён глядзіць анімэ ўвогуле. Табе не падабаецца, таму што неправільна глядзіш, Рудзі, разумееш? Ты калі правільна пачнеш глядзець, вось тады табе спадабаецца. Так, а як мне выбрацца наверх? А, вось там я нешта бачу. Просто аніме нормальнага не было. Во-во-во-во. Злева я быў, справа я, атрымліваецца, быў і прадзяўбаў гэтую штуку. Ну ладно, тады ідзем далей. І гэта вывела нас літаральна на вуліцу, так? А я... Пачакайце-ка, вось тут ёсць яшчэ месца, якое можна даследаваць. Я магу туды пракрасться неяк? 100% павінна быць нейк адхіленне куды-небудзь улева, і я зайду туды. Мне цікава, што там. Так. Злева, і атрымліваецца вось тая штука. А я туды не трапіў дагэтуль? Мне падавалася, што я хадзіў там. А, не, вось лагер то я бачу. А, зразумеў. Усё, я саскочыў уніз занадта рана. Усё, абыходзім зноў пабегаем. Там я бачу просто нешта ззяе, я жадаю гэта забраць. Вось тут мы можем прайсці. А, вось бачу, там можем зачапіцца. Гэта сама, наконт праектаў анімешных, я скажу, што, на мой погляд, звычайна самыя лепшыя гэта скончаныя нейкія гісторыі ў 20 прыкладна ёсць, ну, па тыпу 20-серыйнікі такія на набор, калі робіцца, ну, 20, 25, 26 серый. Яны скончаны як ідэя, канцэпт, і яны працуюць лепей. Вось, калі вы глядзіце анімэ, якое ідзе бясконца, там патрэбна, каб вам падабалася. Ну, канкрэтна гэтая штука, таму што інакш не працуе ні халеры. ГТО, Алхімік, ну, ГТО яшчэ вось якраз такі з тых, што скончаная ідэя. Алхімік, Алукард, гэта вось якраз такі з другога, з таго, што я казаў. Вось. One Piece бясконцая халера. Яно вас сажырае, не кранайце One Piece. Асцярожна, бойцеся. Абсолютно скончаная ідэя. Для тых, хто не разумее, у One Piece нешта там 1200 эпізодаў па 20 хвілін. 1300, зараз яна ўсё яшчэ выходзіць. Яна выходзіць з 99-го года. Вось, ён працягвае ўсё яшчэ выходзіць. Там 1000 плюс, там 1300, 1400 эпізодаў. Гэта халера вас сажырае, не набліжайцеся. Осторожно, осторожно. Не, я кажу выключна пра, вось, па тыпу 20-серыйнікі, 26-серыйнікі. Ну, вось. Джоджо выбіваецца з гэтага, але зноў жа мне проста падабаецца. Вось. Я думаю, што Джоджо насамрэч далёка не для ўсіх. Далёка не для ўсіх. Гэта трэба зразумець, што гэта мета-жарт,
карацей. Увесь Джоджо гэта мета-жарт над вами у асноўным як гледачом, калі вашыя чаканні разбіваюцца аб усё, то толькі магчыма. Вось тады вы можете зразумець Джоджо. Калі вы разумееце, што гэта ўсё іронія, ўсё іронія, вось, то вы можете ацаніць тады глыбіню ўсяго. Баскетбол Куроку не ведаю нават. Не магу нічога сказаць. Я не аматарка, я гляджу чыста кекныя тайтлы кшталту Джоджы ды Ван Панчмену і Эджранераў. Так, а чаму мне адзначаны персонаж быццам бы у яе штосьці... Не, у мяне не хапае яшчэ аднаго скілл-поінта, каб узяць тое, што мы жадалі ўзяць. Но яе там ёсць рэгенерацыя на ўсіх, і гэта круто. Лечыць усіх, рэгенерацыю накладывае, калі у нас агня... калі у нас агня дастаткова. То бок я ўзгадаў, мой план быў у тым... Будзе у нас складаны даволі выбар там з ёй, насамрэч. Мы, падаецца, выкінем усё, акрамя маланак і агня, і пакінем проста вось гэта. Там ідэале што-небудзь, што набівае агонь. Дарэчы, з крутых тайтлаў, якія апошнім часам глядзеў, анімешных, гэта маналог фармацэўта. Калі вы не глядзелі. Ён маналог, дыялог, дзённік фармацэўта можа быць. Ачмурэнная штука. Не ведаю. Ну, па тыпу, яна больш пра людзей. Ну, там, як быццам бы, старажытны Кітай. Вось, і прыгоды дзяўчынкі, якая лекарам з'яўляецца. Шарыць за шмат рэчаў, калі народ ні халерына навокал не ведае. Вось, і там інтрыгі каралеўскія. Даволі цікавая штука. Так. Ралеф такі, як Эрланд гаворыць, я быў там Гендальф, я глядзеў One Piece. Ну, літаральна. Я глядзеў, я спрабаваў глядзець Блічы, я спрабаваў глядзець One Piece, я глядзеў гэтае самае Наруто спрабаваў. Скажу, што слаба, я бы далёка не ўсім рэкамендаваў, далёка не ўсім. Калі заходзіць, цудоўна, вам пашчасціла, вы сярод тых, каму заходзіць. Вось, мяне цікавіць пра тытанаў гэтых атака, прост пра яе шмат інфы па-за межамі аніме-культуры, але не думаю, што сапраўды варта час мардаваць. Гэта па тыпу атака тытанаў, гэта, скажем так, калі ёсць жаданне паглядзець аніме, дзе ўсіх забіваюць, ну, па тыпу, ўсё можа дрэнна, такая дэпрэсіўная даволі штука, з таямніцай на першую палову серыяла, па тыпу, якога хера ўвогуле адбываецца, і што ёсць насамрэч, ну, там ёсць таямніца, яна трымаецца палову серыяла, а потым другая палова серыяла просто бойка, ну, в асноўным толькі бойка. Я рэкамендую, можа, паглядзець адзін сезон, калі зацікавіла, то добра, не цікавіла, можна далей не глядзець. Калі першы сезон не зайшоў, лепей, ну, як бы, там будзе, але для аматараў такога. Ну, вось. Так, там метаіронія плюс адсылкі на поп-культуру, музыку, высокую моду, фільмы, коміксы, а так рэальна гэта не кек над гледачом і жанрам агулам. Так. Вось, яно Джоджо гэта мета-штука. Каб вы разумелі, там ёсць у кожнага персонажа ёсць па тыпу здольнасць, суперздольнасць. Яна называецца як песня. Напрыклад, ёсць персонаж, у якога здольнасць металіка. Альбо песня, альбо група. Гэта спасылка на музыку заўсёды. Вось. Ёсць Rolling Stones, ёсць па тыпу розныя Bites the Dust, па тыпу спасылка на Queen, то бок, ну, такое. Дарэчы, Killer Queen там таксама ёсць. Спасылкі ўсё на Queen ідзе. Карацей, гэта Джоджо вельмі спецыфічная штука. Яна незвычайна ў сваім, як бы, у сваім існаванні нават. Вельмі асаблівая. Таму Джоджо я магу зразумець, што не ўсім зайдзе. Калі вы не выкупаеце іронію серыяла, то вам не зайдзе. Калі вы выкупіце і разумееце, што над вамі, над гледачом яшчэ здзекуюцца і вашыя чаканні, каб вы разумелі, вось зараз, каб вы зразумелі, наколькі здзекуюцца. Там ёсць сцэна, яшчэ, па-моему, у першым сезоне я рагатаў проста кабзда, але рагатаў, таму што надо мной пажартавалі. З'яўляецца персанаж новы. Пра яго расказваецца... сакрэтачка. Вось, пра яго расказваецца яго бэкграунд, у чым ён, пачаму ён там такі, чаму ён ідзе змагацца за тое, што змагаецца. То бок, ну, стандартны плот па тыпу анімешны, матывацыя персанажа. Каб вы разумелі, яго забіваюць, то бок, там хвілін 5-10 вам расказваюць бэкграунд гэтага персанажа, ён праходзіць літаральна да замка, і ў замку яго лорд-вампір забівае.
Конец. Ён першы, хто загінае у першыя паўхвіліны бойкі. Ніякай эпічнай бойкі, ні халеры. Ён просто бярэ і загінае, яго забіваюць. Але як яго забіваюць? Яму адрубаюць галаву. Магчымасць эске адчынена. Ён можа дапамагчы нам знаходзіць новыя лакацыі на кантыненце. Добра, мы разбярэмся зараз з эске. Яго забіваюць. І ён, адрубленая галава яго, ляціць, хапае ў зубы розу і плюе гэтай розай і робіць царапіну на лордзе вампіраў, такім чынам паказвае сваё дамінаванне. Вы разумееце, наколькі гэта проста жэсць. Вас падрыхтавалі эмацыйна да таго, што з вами гэты персонаж яшчэ на бліжэйшыя па тыпу сезоны. Вось. А потым яго такі херак, і яго асноўны сэнс быў плюнуць розай, карацей. Гэта, ну, вось, узроўні абсурда могуць проста зашкальваць. Я лепш нічога глядзець не буду. Нельга, ужо позна. Я ўжо паглядзеў пару серыялаў апошніх, хопіць з мяне масавай культуры пакуль. Драма Квін галава. Гэта жэсць просто. І ёсць серыя по тыпу якога хера адбываецца, насамрэч гэта серыя, ну там за аднаго з апошняга сезона. Карацей, вас рыхтуюць, вы не разумееце, да чаго вас зараз, да якой кабзды вас рыхтуюць. Паўсерыі вас рыхтуюць да нейкай жэсці, а насамрэч гэта яны ждалі зрабіць серыю пра космас у турме. По тыпу турма, звычайная турма. Ось. І насамрэч гэта серыя пра космас, пра касмічныя по тыпу бойкі у скафандрах. Вам цэлую серыю вам паўсерыі падрыхтоўкі, а вы не разумееце, куды ўсё ідзе. Якога хера. А потым вызначаецца, што галоўны просто мангака, ён жадаў зрабіць, карацей, серыю пра космас. Раптоўна. Просто ніхера. Гэта вельмі складана тлумачыць, гэта трэба бачыць. Ось. Ocean Stone, імёны персонажаў, модныя бренды, Emporio, Armani, Hermès, Hermes, Anastasia, Beverly Hills і гэтак далей. А ў Golden Wind рандомная ежа на італьянскай. Ну, вось. Абсалютна, гэта жарт у жарце, метаіранічны такі, вельмі іранічны, і калі іронія не заходзіць, то вам не спадабаецца. Калі вы ўжо ацанілі, што аўтар збіраецца над вамі вам рознае накідваць, і гэта будзе мець сэнс яшчэ ўсё. Гэта звязана, гэта даволі глыбокі, нармальна такая расказаная гісторыя метаіранічная, вам спадабаецца. Тады вы будзе асалоды да халеры атрымаеце. Так, можна прызваць кожны раз эске, калі мы знаходзімся на кантыненце, націснуўшы клавішу. Дапаможа пераходзіць праз складаную тэрыторыю, знайдзіце іншыя камяні, каб палепшыць магчымасці эске. Ну вось зараз я разумею. Дзякуючы гэтаму мы можам праз камяні гэтыя прабірацца, якія нам блакавалі шлях, так? Я правильно зразумеў, гульня? Вось, напрыклад, вось тут. Гэта дзе прагноз надвор'я і Джалін захрасы. Так, гэта яно. Так, на эске. Я магу? Эске, ты можаш? Ён разбівае гэта нават. Ні халера сабе. Усё, ён адчыніў такім чынам шлях. І што, гэта мне? Гэта значыць, што я зараз павінен даследаваць усю тэрыторыю гэтую? Давайте-ка падыдзем тады. Тут нейкія разбітыя караблі. Twilight Quarry. Давайте зойдзем сюды. Я не ведаю, што гэта за мясцовасць. Новую лакацыю нейкую чынілі. Што? Паўночны руднік называецца месца. Interesting. Ага. Запіс, які можна выкарыстоўваць у лагеры. І ўсё. А я там не бачу ні халеры, так? І гэта ўсё, уся лакацыя, так? Я думаў, зараз пачнецца мы там на захраснем тут надоўга. Чым мае стрымы не анімэ? Ну, я не ведаю. Хто мне патлумачыць? Хто мне патлумачыць за лора рэлефа? Так. О, нешта знайшлі. Interesting. Так, ну, в прынцыпе... Не, пачакайце, там яшчэ ёсць штосьці. Я ўжо збіраўся на эске уязджаць. Ну, мне патрэбна ваша ацэнка спецыялістаў, мне патрэбна. Наколькі мае стрымы ад 1 до 10 анімэ?
Вы можете додавать додатковые шкалы і придумувати, можете лічити, як жадаєте. Мені потрібно тлумачення. Ми можемо знову поспробувати гэтага боса, який тут сядить. Ми вже мацнее стали, правильно? О! Андляр. Давайте-ка. А, не-не-не, я не буду. Блин, у меня есть этой хромы трошки, давайте набудем. Там мне что-то знака некая. О, экспедиция. Невроны, наличные невроны. И у нас есть дённик. 62-я экспедиция. И они просто полевали на невронов. Яны літаральна зрабілі паляванне з падлічваннем. 62-я экспедиция набивала просто нейронаў. О, дзіўна. Дякуючы персоне твоей стрымы аніме на 7 з 10, 70% стрымаў. Магчыма, справядліва, толькі вось, ну ладно. Усё, я здаюся. Ніхто нічога не ведае пра коціка ў вышыванцы. Ён цішэй, не размаўляйце з ім. Ён вас пакрыўдзіць. О, усё яшчэ ёсць нейкі кавалачак тут. Не сабраны. Новы піктас. Добра. Так. Давайте разберем. Перший головний персонаж Марюсію. Ага, окей. А чому? Мені тлумачення потрібно. Треба, гэта, абгрунтаваная база. Не, в принципе, може гэта і база. Я не ведаю. Вы специалисты. Я не разбираюся. А гэта можна выносить? Не? СК не може такого робити. Так, мы тут были. Блин. О, яшчэ один гандлер. Я думаю, рельеф рэч у сабе. Глыбока. Глыбока. Давайте музычку забяром у лагер, унесем. Мы там не вельмі можем дазволіць сабе ўсе фрызуры, якія там прапануюць. На жаль. У нас не столькі пунктаў. Гэтых. Чакаць, как это куды? Это лагер? Так. А, не, чырвоны лес, і там небяспечна. Пам-пам, добра. Мы можем на ўзбярэжжа да камянёў яшчэ нейкіх дабрацца. Што мы можем яшчэ? О, слухайте, там же арена была, і, в принципе, арену мы, может быть, потягнем. Давайте босса яшчэ раз паспрабуем. Не? Ён хутчэй за ўсё нас заб'е зараз. Але чаму б не паспрабаваць, правильно? А, ну, усё яшчэ ён наносіць больш пашкоджанняў, чым ёсць здароўе моих персонажаў. І гэта з адной атакі по типу набора цэлага. Нормально так слабасць яму выбілі. У прынцыпе, ведаеце, калі такая слабасць, я магу яму выбіць... А, не магу, на жаль. Давайте огонь накладем. Оверчардж рано. Я думаю, треба поднять Луну. Размовляючий каток, так. Прихожий голос. Ага. Ухилились у чего? Поглядите. Так, я могу полечиться. Луна, давай. И он атакує. А что за атака? Нормально мы так пробиваем его, я гляджу. Давайте вось гэтай атакой разбиваем. Можем мы его и забьем? А вот.
Ну гэта ж мем такі. Чым ваш X не аніме, і там падпункты розныя відарысы падставляюць. Ага, зразумеў. Так, стан мы яму выбілі. Ужо не будзе. Мы здольны яго забіць. Вы паглядзіце на гэта. Галоўна толькі падбягаць яго атак. Ёсць. Болеем. Мы нормально так накидываем яму. Узмацнення не робім. Просто звычайную атаку. І запаволім. Дарэчы, я нешта не падумаў. Ау. Пропустили. Я думаю, оверчардж мы можем зараз себе дозволить. Нехай он стан атрымае. Оп. І падымаем таго, хто упаў. Маэль, падымайся. Ёсць. Я магу яго... Чакайце-ка, яму стан... Усё яшчэ набітая гэтая штука? Я магу яго яшчэ раз застаніць? Ці я памыляюся? Ёсць. Мы перамагаем. А чаму рэнна? Агонь альбо электрычнасцю яго бахну. Давайте агнём. Ці бачылі вы рэлефы і аніме ў адным пакоі? Задумайцеся. Вось сапраўды. Як лор паглыбляецца, а? Трохі абмеркавання і лор рэлефа раптоўна пашырыўся. Трэба ухіліцца ад усіх атак. Ау. Ухіліўся ад усіх атак. Падымаем. Ёсць. Усё ж такі перамаглі яго. Ні халеры. Мы там некалькі ўзроўняў паднялі. На гэтым. 22 000 амаль досведу. Так. Накладвае статус моцны на 3 хады пасля таго, як падняў. Пачакайце-ка, гэта па тыпу персанаж, які носіць гэтую штуку, хутчэй за ўсё атрымлівае. Вельмі крута. Моцную штуку атрымалі за яго. Гэта моцны піктас. А гэта значыць, што я забіраю яго сабе. Я возьму яго, паставлю Маэль. Чтобы мы тут, куды мы так яго піхнулі-то. Энергічны старт. Буст стана, гэта добра. Разбіватель, гэта на што? Больш накладвае статуса. Блин. Давайте вось гэты стан буст мы здымем. І возьмем ёй нешта іншае. Блин, у нас шмат спіктасаў, якія мы нават і блізка не яшчэ не вывучылі. Давайте вось гэта, вось новы, які толькі што атрымалі, ён вельмі моцны, на мой погляд. Плюс яшчэ нармальна так па статам дае. Нам патрэбна яго вывучыць, самае асноўнае. Вось, няхай ён застаецца. Ён, дарэчы, не шмат каштуе. Калі мы яго вывучым, мы хутчэй за ўсё ўсім возьмем і раздадзім па яму, таму што ён накладвае пазітыўны статус пасля таго, як персонажа паднялі. А з-за таго, што мы гуляем на экстрэмальнай складанасці, то падаць у нас персонажы будуць рэгулярна. У гэтым як бы і сэнс і білда майго зараз. Таму я буду, у прынцыпе, падымаць даволі рэгулярна. Так. У астатнім, у прынцыпе, ды і пофіг. Яна ў бойках не ўдзельнічае, таму ёй няма сэнса піктасы даваць увогуле. Слухайце, а яна можа вывучаць іх, пакуль яна носіць? Давайте дадзім ей 3 піктаса, якія
Просто не занятыя. Так. Энергічны старт, вось гэта ўсё. Просто паспрабую. Калі яна улічваецца, як па тыпу яна вучыць гэтыя эпіктасы, то гэта ж ачмурэна, я магу тады вучыць значна больш. Але мне падаецца, так яно не павінна працаваць. Так. З пятніцы на суботу будзе Summer Game Fest. Яго збіраецца стрыміць Bell Ash. Вось. Магчыма, я далучуся, але я ўсё яшчэ не ўпэўнены, ці буду я. Гэта хутчэй будзе такое, я буду вырашаць за апошнія пару гадзін да таго, бо там яно нешта ў поўнач, або пазней нават будзе, і я не ведаю, я, можа, пажадаю проста выспацца ў гэты дзень. Вось, але калі што, завітвайце да Белэша, у яе будзе стрым, мне будуць глядзець. Я так разумею, яшчэ Шаграэль тут дадасца, можете паглядзець абмеркаванне Summer Game Fest, што там пакажуць. Вось, State of Play я ўжо прапусціў, Белэш яго таксама стрыміла. Yellow Harvest. Давайте паглядзім, што за лакацыя. Тут шмат нейкіх мелкіх лакацый яшчэ. 68 экспедыцыя. Окей. Я магу палячыцца? Я магу палячыцца. Вось, вельмі раю, так што завітвайце да яе, можете паглядзець з ёй разам. А мы паспрабуем зараз Гюставу, што мы яму? Давайте, ну, Гюстав, у прынцыпе, у парадку зараз. Вось у парадку. Давайте просто здароўя. Здароўечка табе, Гюстав. Луна пачала хадзіць часцей, і гэта добра. Я вось толькі не ўпэўнены, можа быць, ёй таксама нешта, разгнаць. Давайте яшчэ спрытнасць, яшчэ разгонім далей. У Маэль усё проста. Яна разганяе сабе далей крыты, яна разганяе сабе моц, крыты, ось яшчэ мацней, хай будуць. 38% верагоднасць крыта ў Маэль становіцца на бягучы момант. І у ідэале ўвогуле разгнаць да, я бы сказаў, прыкладна да 50. То бок зараз кожны дадатковы адсотак крыта ўжо не настолькі важны. Калі мы будзем выходзіць прыкладна на 45%, я думаю, ўжо ўвогуле па тыпу 45% можна далей крыты не падвышаць. Гэта і так, у прынцыпе, кожная другая атака крыт. Вось. Пачакайце-ка, я не вывучыў скілы. Мне падаецца, у Маэль павінна было накапіцца. Не накапілася. Добра. Луна. Вогненная здольнасць у яе, але давайте рэгенерацыю, можа, ёй. Вось гэта лячэнне масавае. У яе ёсць лячэнне на аднаго, якое лечыць нават менш, што цікава. Давайте возьмем. Я возьму вось гэтую рэгенерацыю ёй. Яна патэнцыйна можа быць рэгенерацыяй. І мы пераназначым ёй здольнасці. Так, Луна, калі ласка. Ё-моё, на фоне СК на фоне такі тарчыць у камандзе. Окей. Так, Луна, калі ласка, ты возьми замест лячэння вось гэтую адну цэль. Яно будзе даражэй, у нас будзе больш пунктаў сыходзіць, але мы можам лячыць усю каманду. Альбо мы заб'ем і проста... давайте земляную гэтую здольнасць проста прабяром. Пакуль вось так зробім. Я не буду пазбаўляцца ад лячэння за 3 пункты, таму што гэта ўсё яшчэ лячэнне за 3 пункты. Вось, проста ад элемента зямлі адмовімся. Так. Накладвае... вось агонь у яе ўжо ёсць. Момант. Фрэюшка вырашыла, што трэба у мяне тут пакрасці трошкі рэчаў. Ёсць. У яе 4-й ўзровень. Няўжо ў яе увесь гэты час... вось новенькая штука. Пры стральбе мы просто атрымліваем рандомную пляму. Ну такое. Гэта новая зброя, якая выпала на турніры. Я забыўся яе ўвогуле ўзяць. Але ж гэта фігня поўная. Ну, па тыпу... Яна элемент маланкі. Ну, я не ўпэўнены. Я думаю, што не варта таго. Лепей агонь. Мы будзем праз агонь увогуле гуляць потым, так што можна на гэтым сканцэнтравацца. Дарэчы, у лагер трэба схадзіць і проста палепшыць ёй зброю, вось гэтую вогненную. І можна забіць. Так, 68 экспедыцый. Можна яшчэ ускараскацца. По-моему, я не памятаю, што за 68 экспедыцыя, але мне падаецца, пра яе казалі. Гэта тыя, хто у нас якраз такі
size of А a mountain. ё-моё. Is it eating the mountain? Неврон гігантського паміру, який поїдає гору. А чмурить. Так, ну ми можемо просто вниз соскокнути, так? Ну, я думаю, ён нам это, не переможе ми його, так? Як ви думаєте? О, Гістрал. Угу. Ён нават не варожы, ён просто сядзіць і гару ясі. Вітаю, Лейно. Гіганtsкі неврон, які пажирае просто гару. А чому рейць? А што, калі мы на яго нападзем? О, мне падаецца, гэта экспедыцыя. Так, экспедыцыя папярэдняя. Я так разумею, гэта тое ж рэшта з 68-й экспедыцыі засталася. Мы, дарэчы, як бы забраліся ў лакацыю, якая нам, я не ведаю, нам увогуле не абавязковая. Я просто забраўся. І новыя тыпы ворагаў яшчэ. Мне падаецца, я лезу туды, куды мне не патрэбна. Нешта мне падказвае. У вас ёсць слабыя кропкі? Не бачу. A storm is coming. Агонь на ўсіх ворагаў. І переключаемся у стойку віртуоза. Ой, ё-моё. Одна атака і прыбіў. Адраджэння не хапае на яго. Давайте просто атака. Может быть, не варто тут тусить увогуле. Гаултерам. Новый меч. Элемент земля. Ну-ка, давайте-ка поглядим. Юстал. У яго ёсць вось гэты крулерам і ёсць гаултерам новый меч. Земляны. А давайте возьмем, чому бы не. Даволі неблагі. Адзінае, што гэтыя ворагі трошки, ну, нармальна так мацней за мяне, яны мне як той босс зараз. Толькі досвіду столькі не даюць. Ну, давайте гэтага. А, зямля іх лечыць увогуле. Блін. Упс. Мне за Гюстава нельга іх атакаваць тады. From fire. Lune, watch out. Блін, я передшив його тільки. Gustav, Повна холера. Яны атакують Гюстава і бонуси тільки собі отримують. Жесть. Так, давайте... Ось така, моцна атакой. precision. І давайте знову накладемо просто огонь. Я думаю, ми винесемо так нормально. Юстав. Слухай, просто полепши остатніх. Він реально не може їх атакувати уже. Ready to evade. Упс. I'm ready. Давайте звичайно атакой повинен добить. Ёсть. Яны даюць да халеры досвіда. Мы можем тут нехило подмацавацца і выйсці адсюль ужо моцнымі. Складаны выбор. Складаны выбор. Так, хромы трошки пакарысталі. Так. Яшчэ ворагі.
А, глядзіце, яшчэ адзін гіганцкі неврон. Просто тут ён зарос ужо. Цікава. А як туды забрацца тады? Неяк абысці вельмі далёка, я бачу. Не ведаю, хто гэта, але мы на яго нападзем. Блін, я не замяніў. Я зноў буду лячыць яго. Так, я іх лячу. Вось праблема. Юстову трэба взяць іншы меч. У ідэале вогненную. Ау. Так, столько виртуоза, и может нават добьем одного. Так, легко. Лячэнне. На сябе давай. This was weak. Ну, хоть штосьці. Трохи надамажу. Нейкі QTE MMO гэта JRPG, у якой ёсць ну, ёсць як бы парыраванне і ухіленне, напрыклад. То бок я актыўна павінен парыраваць і ухіляцца падчас бойкі, пакрокавай бойкі. Абіраюцца дзеянні і потым адбываецца, як бы разыгрываецца бойкай, пад якую я павінен актыўна яшчэ ўдзельнічаць у ёй. Так. Вось гэта падаецца ўлева якраз такі прывядзе да той хованкі. Во сюды. По ідэі гэта мяне верне назад. Угу. Блин, там ворагі ёсць. А, пачакайце-ка. Я ўсё забываюся, Гюставу патрэбна іншы меч узяць. Вы далі вогненныя? А ёсць у мяне вогненные? Не, няма ўвогуле. Давайте вернемся да крулерама, які у нас быў дагэтуль. Зараз гэтым мячом паспрабуем. Палепей павінна быць. Ну, іх яны супраціўляюцца гэтаму элементу, але нормально, перажывем. Блин. Майель вынесли просто, як няма чаго. Упс. Нешта ўсё пайшло вельмі дрэнна. Падымаем. Ёсць. Упс. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, карацей, ворагі складаныя. Ну, яны... Запусціць, адправіць рэзервную каманду. Не, окей. Рэзервная каманда у выніку я ж... Вау, я магу мець па тыпу рэзервных персонажаў, вось гэта якія ўлагі па тыпу мне дадатковыя. Яны могуць уступіць у бойку тады. І тады можна нават перамагчы ў бойцы. Блин, слухай, чел, можа чапішся ад мяне? Нешта вы трохі не мой узровень. Ладно, давайте, яшчэ адна спроба. Калі не атрымаецца, я просто пойду з гэтай лакацыі. Яна складаная, я магу яе прабіць, але не вельмі жадаю зараз замарочвацца. Ау.
Ёсць. Давайте одного вынесем. Самым великим здоровым яго. Ёсць. Let us stay now. Калі мне атрымаецца пратрымаць просто Маэль, Маэль можа павыносіць іх лёгка. Так, ты, калі ласка, давай яшчэ. Давай лячэнне скарыстай на хаўрусніку. Давай на Маэль. Маэль можа літаральна ўсё вынесці спакойна. І просто патрэбна пратрымацца. Ау. Так, Маэль. Блин. Застацца ў Мезафорте, то бок у той же самой стойцы, але нічога не рабіць. Давайте застанемся. Нормально. Ёсць, і оверчарджам, у прынцыпе, я так і дам рады. For those who come after. Ну, пайшлі ўзроўні. Лакацыя шмурэная для таго, каб мацавацца. Ворагі складаныя, але не, ну, як бы можна выжываць на гэтым. Просто што доўга. Я, можа, далёка не кожную бойку буду выйграваць. Так, і вось яна. Рэч. Гэта ўсё, што я атрымаў? Так, давайте-ка пойдзем да сцяга экспедыцыі. Альбо гульня павінна мяне была захаваць пасля бойкі. Яна павінна была захаваць мяне пасля бойкі, я бы ўжо скончыў, бо час трэба працаваць. Вось, усё яшчэ не канец, як бы... О, я адзін зразумеў, мы не глядзелі трэйлера цывілізацыі 4, я выбачаюся. Зараз ужо глядзець не будзем, таму што мне бегчы патрэбна. Але заўтра мы гуляем у 4-ю цывілізацыю. Пятнічны стрым, гэта тое, што галасуеце вы, а мы перайдзем да кагосьці, хто ў нас зараз стрыміць. Хто ў нас зараз стрыміць? Гэта. Гляджу. Малаток зноў стрыміць доту. Я так разумею, яго быў перапынак. Давайте вернем яму падзяку і вернемся да яго. Калі вы жадаеце, я вам яшчэ давайте закіну за Лейліскека, які гуляе ў Backseat Drivers. Ён з Лил Зоркай гуляе. Давайте я перадам, можа, вас... Давайте шатаут малатку наадварот зраблю. Малаток 2, 3, 4. Калі жадаеце паглядзець International адборачныя, то можете завітваць да малатка. А я вас перадам зараз да Лейліскека, таму што яны там разам з Лил Зоркай гуляюць у нейкую дзіўную гульню. Backseat Drivers. Вось, перайдзем да іх. Добрага вам дня, добрай працы, хто працуе, хто не працуе, адпачывайце. Адпачываць таксама важна. Адпраўляю рэйд. Нешта вельмі дзіўнае там адбываецца. Зараз пабачыце самі.